Вітаю всіх. Єй. Я покажу тобі, дьявол. Майнкамп. Вам, дьяволам, аби заборонені речі поглядіть. Вітаю, Аріана, Хедхампер. Будем розпочинати. Сёння незвычайны дзень для стрымоў. Таму калі не шмат людзей збярэцца, я зразумею. І мне прыемна, што вы прыйшлі, нягледзячы на тое, што графік на гэтым тыдні трошкі паехаў. Ось яна я жывая, мне сонца свеціць у вока. Таму у мяне будзе гэта адгаворка, чаму я дрэнна гуляю сёння. Таму што сонца б'е па вачах. Не магу. І заходзь сонца, у мяне тут геймерская тэрыторыя. Так. Заходзім у Майнкрафты. А ты чаму паехаў? Што здарылася? Так. Майнкрафт. Ага. Так, і зноў знікла гульня. Класіка. Пакажыся гульня. Вось ты дзе. Не збяжыш ад мяне. Зараз я праверу яшчэ оверлей. Ага, і тут няма гульні. Цяпер павінна быць. Майнкрафт, які Java Edition. О, вітаю ў клубе, вітаю. Рейх'явік. Вось гэта у тэму. У тэму трошкі. Назву у тэму жартам. Вітаначкі, Саша. Вітаначкі. Больш-менш настрой добры, таму што ў мяне заўтра выходны. Таму ён найс. Што я заўтра пасплю, мне вельмі падабаецца. Ось. Хаця на пачатку дня быў проста капец настроя, таму што я працую з навінамі, і я пабачыла тое самае відэа, якое ніхто у беларускім твітары, напэўна, яго усе абмяркоўвалі зранку. Вось, і, напэўна, вы таксама пра яго ведаеце. Вось я яго пабачыла, і настрой быў у страцы, але я ўжо трошкі больш-менш ачуняла ад гэтага ўсяго. Вось, прывітанне, Кодман. Дадалі беларускую мову? Што, сур'ёзна? Я не бачыла? Так. Няўжо? У чаціку можна на украінскай мове пісаць. У мяне там унізе ў правілах, і калі вы заходзіце ў чат, у мяне зараз вось паведамленне ёсць з правіламі, што вы можаце пісаць на украінскай. Я ўсё разумею.
Што, сур'ёзна дадалі? Пачакайце. Стрым на паўзе. Пачакайце, так. Старой бабцы трэба паглядзець. Так, дзе там мой Google Chrome? І дзядзька Рудзі не ведае, і я, значыць, таксама не ведаю. Так. Дзе там моя панель кіравання? Зараз вызначыцца, што гэта пранк. Не бачу беларускай. Что вы мяне падманулі? Падманулі мяне? Няма беларускай мовы. Все, таму пакуль што сядзім на украінскай, каб мяне хоць хтосьці мог знайсці. Вось. І мне прыемна, што я першая беларуская стрымерка, якую ты бачыш, але я не адна. Нас шмат. І нас, насамрэч, што самае прыемнае, нас кожным месяцам становіцца трошкі больш. І гэта суперскі. Вельмі крута. Ты, слухай, Колдман, ты чаму так дрэнна пра сатаністаў кажаш? Сатаністы файныя людзі, а вось тыя, хто слухае саладуху? Вось. Так, ёсць спасылачка, каб дадалі беларускую мову на твічы. Вось мой цудоўны мадэратар Хэтхампер дадаў яе зараз у чаціку. Яшчэ яна ёсць у апісанні стрыма, вы можаце трошкі ўнізе пагартаць. Там я дадала баннер «Дапамажыце беларускаму кам'юніці», там беларускаму стрымінгу ці нешта такое я там напісала. І вось вы можаце пстрыкнуць туды і таксама перайдзеце на гэтую вось галасавалку, петыцыю твічоўскую. І зможце нам трошки дапамагчы. Так, мы пераходзім у княства Каўкаў. Я ўжо забылася, як гуляць у Майнкрафт, таму мы будзем зноўку усе, я буду пакутаваць зноўку адна, успамінаць, як у гэта гуляць. Так. Ага. Упс, я амаль... Ой, так. Я да хаты. Да хаты. Спуньки. Сплюньки. Это ж просто овечка, правда? Так, ложачак гэта галоўнае месца ў гульні, так. Бляха. Ніхто яшчэ не аджаў мяне мой агародзік зноў. Файна. Гэта мне падабаецца. Ой, цудоўна, а ніякіх зомбі. Ой, які цудоўны пачатак. Стрыма. Без усяго вось гэтага, што вам падабаецца. Файна. Так. Што, зарана, напэўна, я. Добра. Пакуль не вырасла нічога, а я ўжо палезла. Вітаначкі, спадарыня Інвель. Вось, дарэчы, яшчэ адна наша цудоўная беларускамоўная стрымерка, вось пані Інвель, якая завітала зараз у каментары. Калі табе цікава, Рахевік, то можаш яшчэ да яе завітаць. Яна вельмі файна размаўляе па-беларуску. Вось. І так, гульня файная. Так, у Майнкрафце ўжо даўно... Гэта, дарэчы, Майнкрафт Java Edition. У ёй ужо вельмі даўно, не адзін год, ёсць беларускамоўная лакалізацыя. Вось, я пакуль што... Здаецца, у Bedrock Edition яшчэ няма беларускай лакалізацыі, але яна там на 98% ўжо гатовая, таму і ў Bedrock хутка можна будзе пагуляць на беларускай мове. Гэта значыцца, што уладальнікі ўсіх кансоляў таксама змогуць нарэшце ацаніць
Майнкрафт на беларускай. Ужо малатка прыпамінаеце. Што там вам зноў зрабіў малаток? Так. Які ў нас быў план? Я ўжо не памятаю, чым мы займаліся, шчыра кажучы. Я памятаю, што я ў асноўным бегала і пужалася ўсяго. Так, трэба трошки пахадзіць. Мне здаецца, што мне прапанавалі пашукаць вёсачку паблізу недзе. Калі я не памыляюся. Вось яна рэальна павінна быць паблізу, бо я ж бачыла рэйдараў. Божа, барані мне яшчэ іх сустрэць, канешне. Это што, зноў там рэйдары? Ці гэта карова? Імпульсіўна будавалі нясвежкі замак, так. Была такая справа. У нас, так, ці ёсць аб'яднанні, у нас няма вось аніякай суполкі. Вось мы кшталту самі па сабе, мы большасць з нас мы сябруем і кантактуем між сабой, але ў нас няма нейкай пэўнай групоўкі. Вось на твічы я ведаю, што ёсць магчымасць нейкая функцыя, як аб'яднанне мець, але для гэтага трэба, каб у нас былі лічбы больш сур'ёзныя. У нас пакуль што мы ўсе больш-менш маленечкі, у нас не такая дужая аўдыторыя. Вось так. Там ад пэўнай колькасці падпісчыкаў можна ствараць суполкі. Мы пакуль што не можам сабе дазволіць. Нават самыя крутыя з нас, мы пакуль што ў нас няма аніводнага партнёра. Вось, у нікога няма партнёркі. Мы пакуль што, хто мае магчымасць кампаньёны і магчымасць і жаданне кампаньёны твіча, але партнёркі няма у нікога, і мы пакуль што яшчэ смол. Што у Лепуса кампаньён, ён атрымаў кампаньёнку, вось, дзень таму ці два. Так, гэта рэйдары ці гэта карова? У мяне ўжо стрэс, разумееце? Я ўжо нікому не давяраю. Не, гэта карова. Уф! Карова, гэта добра. Карова, гэта можна жыць. Але навошта карова такая падобная на рэйдараў? У мяне ўжо інфаркт сракі адбываецца. Так, мы туды не пойдзем. Не трэба нам забіваць кароўку. Вось на што табе забіваць кароўку? Яна ж цудоўная, стаіць такая, пасвіца. Табе або забіць. Давайце пойдзем у той бок, паспрабуем. Я дайду ўвогуле, я знайду дарогу. Гэта можа быць праблема. Я буду будаваць, напэўна, шлях сабе. Мікрагасцінец. Сцяжыначку. Калі забылася на слова сцяжынка і сказала мікрагасцінец. Слухай, ну мне здаецца, карова нас не заб'е. Все нормально. Кароўкі тут мірныя. Яна ж не можа быць агентурай рэйдарскай. Так? І... Так, а ці у мяне ёсць? Ёсць яшчэ рыдлёвачка? Можа? Ды хлусіш ты, не можа. Ты паглядзі на яе, якая яна... Ось, прыгожая кароўка. Ходзь сюды. О! Чаму нельга пагладзіць? Кароўка. Шлях. Гасцінец, сцяжына. Окей. Так. Я ўбачыла нешта зялёнае і на мілісекунду абасралася, але гэта бамбук. Нармальна. Жыць будзем.
М. Я паш... Напевно, мне туди не треба. Виглядає як місце, де я помру. Супер розтяжечка. Там, напевно, апісанне павінна быць, але гэта значыць, што пасля стрыма я станчу танец у Just Dance. Не, ніякіх нападаў. Ты бачыў, якая яна цудоўная. Файная кароўка. Выглядае як месца, адкуль на мяне скочыць нешта. Я не гатовая. Нешта страшна. О, поехали. Все, мы неадукаваны людзі. Ось, дарэчы, я хацела беларускамоўныя песню ўключыць на фон гэтым разам, але не сабрала, бо забылася, плейліст на Spotify. Ці у кагосьці ёсць файны плейліст на Spotify, каб зараз паставіць песню? Упсі. І нам зараз паслухаць. Не, я не хочу шчыра на Ютубе уключаць, таму што калі я ўключаю браузер, там чамусьці ў мяне пачынае адвальвацца стрым. Карацей, трэба інвеставаць, напэўна, у аператыву. Не хочацца зноў, каб адвалілася, таму трэба, напэўна, на Spotify. Так, я, дарэчы, бачыла дзесьці... Так, чакайце. Я спадзяюся, на мяне зараз не нападзе нічога. Диктар, агучвацца ўсё. А божачкі. Диктар, агучваць чат. Не, нічога мне не трэба агучваць. Агучваць тэму. Диктар, выкль. О, зараз паглядзім. Вось няхай будзе на фоне. Так, я выключу музыку у гульні. Дзякуй вялікі за спасылачку. Так. Первая песня — кайф, конечно. Так. Ночь амаль, так. Адмена Галя. Бежим до хаты. Там рейдеры зноў. Девки! И не девки. Страшно, бляха. Блядь! Гэта НКВД, бляха. Блин! Я бачила, мені здається, там...
Гэта была авечка ці не? Назва стрыма занадта прароцкая была. Фух, гэта проста гульня, гэта проста гульня. Ах. Бля. Все. Я скончилася як особа. Ну что вам коровка зрабіла? Хаця, напэўна, Д'ябл меў рацыю, і карова гэта агентура, таму што не было рэйдараў, бляха. Гэта што? Гэта чый меч? А! Бляха, страшна. Я цяпер з хаты не хачу выходзіць увогуле за свайго цудоўнага несвежкага замку. Да халеры, блин. Слухай, Д'ябл, ты сапраўды меў рацыю. Я дужа... Ой. Дужа выбачаюся. Гэта што, зноўку кароўка? Я цяпер ёй не давяраю. Блин, ну трэба забіць рыдлёўкаю карову цяпер. Яна занадта шмат ведае. Блин, ну рэйдараў, здаецца, больш няма. Бля... Так, я вегетарыянка, не блядь. Калі яна супрацоўнічае з мусарамі, то гэта этычна нармальна. А, гэта не кароўка, гэта авечка. Блін. Слухайце, ну тады я, напэўна, не пайду туды, у той бок. Нават калі там вёска, я нешта, вось... Я не захоплена перспектывай сустракацца зноўку з рэйдарамі, тому што я ўжо абасралася, шчыра кажучы. Бляха. Вось карова, так. Ну, кароўка соркі, але... Не-не-не-не-не! Я осуджаю кароўка. Нельга. Разумееш? Дзякуй за вадзічку. Так, я пайду да хаты, потым буду піць вадзічку. Я не адчуваю сябе бяспечна зараз у любым месцы, акрамя свайго цудоўнага замку. Халера. Што здарылася? Сядзіш у сваіх навушніках, нічога не чуеш. Расцяжка, дарэчы, вось і чамусьці ўжо на год сядзела. Вельмі зручна.
І дякую за водичку. Я померла унутры. Не ў гульні, але ўнутры. Так. Ой. Ой. Жесть. Я гляджу, трэба было больш за 10 ставіць. Неяк замала. У мяне, напэўна, зашмат цяпер... Я зразумела, у меня зашмат лапкавых мільярдэраў. Магнаты сабраліся, трэба вас больш разводзіць на лапкі. Паглядзім. Я просто хачу, каб у мяне зноў эканоміка працавала. Спачатку вось у родзе запусціла эканоміку, цяпер трэба сабе нешта прыдумляць. Все? Так хутка? Халера, рэальна трэба было больш. Ну, цяпер напрыканцы гэтага стрыма будзе Just Dance. Я вас віншую з гэтым дасягненнем. Трэба будзе зладзіць апытанку, які потым ужо зладзіць апытанку, які танец. Хаця, напэўна, калі апытанку можна мець там вельмі шмат часу, то, напэўна, можна і зараз нешта прыдумаць. Ну, потым разбярэмся, карацей. Всё. Так, ужо, напэўна, зноўку ноч, я не супраць, яшчэ паспунькаем. Блін. З хаты выходзіць увогуле не хочацца цяпер. Бачаюся. Вось дрэнна, што... Ну, я разумею, Майнкрафт, у гульні ёсць свая спецыфіка, але вось нельга засейвскаміць. Добра, я пайду, напэўна, спачатку... Мне проста хочацца пайсці ў той бок, мабыць, там сапраўды вёска, але я так напужалася, што... А можна не Мсціслаў? Хаця, напэўна, вось чаму на мяне нападлі, таму што гэта Мсціслаў. Гэта не рэйдары, а супрацоўнікі Мсціслаўскай раёнкі і Мсціслаўскага райвыканкаму. А, вітаначкі, авечачкі. Усіх пагладзіць бы. А, цудоўныя якія. Так, а дзе шлях? А яны спяць ноччу? Ці ты мяне падманваеш? Так, дзе там сонца? Не, ну ўжо позненька. Напэўна, няма сэнсу ісці. Бляха, страшна. Вось кароўка мне жахліва усміхалася. І доусміхалася. А, ты мяне на экшон правакуеш, не трэба мне. Мне без гэтага страшна. Яшчэ адна агентура. Гамон. А ніякіх мне тут... О, рохкнул. Так, не, я ўжо заўтра пайду даследаваць. Я нешта сёння
Пасяджу трошки, падпачываю. Вось як людзі гуляюць у Майнкрафты гэтыя? А. Ну, нібыта запрашае. Ау. Слухай, ну я ўпэўнена, што са свінёй ўсё добра. Не можа быць столькі агентуры навокал. Ух. Так, трэба прыгатаваць сабе ежы трохі, напэўна. Так. Так, вугаль. Я чуў, што ў гэтай гульні нават фінал ёсць. Так, там трэба забіць цмока. Там у паралельным сусвеце ці у Незары, карацей. О, мы можам... То бок, пакуль што з куранымі чалавекамі мы быць не можам. Але гэта пакуль што. Слухай, ну не... Авечкі вядуць сябе цудоўна. Мне здаецца, цалкам не падазрона. Мне здаецца, да цмока мы яшчэ не хутка дажывем. Так. Ежа. Хачу хлеб. Яшчэ хлеб. Ну, я разумею, у мяне таксама ўжо параноя праз гэтых рэйдараў. О! Вітаю ў клубе. Так. У гонар гульні, напэўна, назва Айомці. Вітаю ў клубе. Спадзяюся, табе спадабаецца ў нас. Яшчэ карова, нешта у вас зашмат тут агентуры. Я ж не крыважэрная. Разумееш, д'ябал? Вось між намі розніца ў тым, што я не крыважэрная. Мне дастаткова забіць кароўку. Гэта ўжо занадта для мяне, але я разумею, што калі яна супрацоўнічае з... Ну, яна рэальна супрацоўнічае. Ты паглядзі, яна здалёк рэальна выглядае бы рэйдар. Ну, д'ябал, табе не трэба у Індыю. Калі ласка, ніколі гэтага не рабі. Так, напэўна, я зараз раблю памылку, што іду туды, дзе у мяне няма дарогі. Але я хачу проста абысці тое месца, дзе я ўжо сустракала рэйдараў. Мне занадта страшна туды рухацца ў той бок. Так, гэта авечка. О, гэта цудоўна, што табе падабаецца.
Так. Ненациональна жывёла. Не, я хутчэй за ўсё не паспею. Мне б хацелася думаць, што я паспею, але напэўна не. Я ўжо трошкі... А не, вось моя хата. Вось дрэнна, што тут няма ніякага компасу ці нечага такога. Кшталту вось у які бок рухацца, калі няма сцяжынкі. Напэўна, да змяркання я не паспею, буду сядзець у зямлянцы і зноў пужацца 100 гадзін. Ці памру. Калі я памру, проста прачнуся ў хатцы. Я насенне не выкінула. Так, не выходзім далёка. Всё, я зразумела. Насенне трэба, каб было. Бляха. Хаця ў мяне там, напэўна, пасаджана і насення хопіць, але мне ўжо... Напэўна, мне хопіць насення. Напэўна, хопіць, калі я памру. Я спадзяюся, што мне хопіць насення. Кшталту ежу будзе прыкра згубіць, але збольшага, напэўна, калі я рэснуся, будзе не так дрэнна. Бляха, напэўна, я пашкадую, што я зараз бягу невядома куды з маёй здольнасцю арыентавацца яшчэ ў бок, дзе, магчыма, будуць зноў рэйдары, і я атрымаю інсульт сракі. О! Я ад гуку спужалася, бляха. Я побегла до хаты, все. Я набегалася. Не страшно. Слухай, я не ведаю ўвогуле, што будзе, калі я дажыву да павукоў, таму што павукоў я ўвогуле баюся, любых. Памру, напэўна, бляха. Трэба вось глядзець у гэты бок, сачыць за гэтымі халера-рэйдарамі. Бляха, гэта чорная авечка. Авечка, не пужай. Вось смарачос. Вось я бачу яго. Дэструк цудоўны. Заўсёды прыемна яго бачыць здалёк. Ой, у крыві сапраўды у мяне адрэналін такі, што капец. Ой. Так, ты не рэйдар, ты шэрая авечка. Ага, бэ. Трэба уключыць песню Паліны. Чакайце. Зара. Дзе там песня Паліны? Ці ёсць яна? У тэму проста. Дзесьці было. У мяне дуже блізка. Всё. А, не, гэта як ты? Упс, не туды. Всё. Ой. Месяц будзе доўгі, паблізу толькі злыя воўкі. Всё, сумуем. Авечка спалохана бежыш. Гэта я авечка, я спалохана бягу. Гэта песня пра мяне, тупа саундтрэк моих стрымоў.
сердцем снегопад. Ні, за жовте освітлення. Ось так лепі, напевно. Як фісташка, затягне руки кабельні. Стяжка, не кожен зрозуміє, як тут страшно глядіти в пустоту. І тягучок і станцію, плаче, терпіння хутко скончить. Ну, коровку я не хутка яшчэ прыручу. Упаду. Я овечек вельмі хацела. Так, там рэйдеры, я туды не пайду. У гэты бок пайсці. Ужо просто хочется вайбіць пад Паліну. Ну так, загад памры, веды, так, сонца нізка ўжо, нікуды не пайду далёк. Колькі так Не рохкай так гучна, калі ласачка. і не бояться, мне хочется забыть. Зноў кароўка. Разу зафарбовать. Рыдлёўкай супраць каровак. І серце не пробачить тихої зради. У скронях б'ється пульсом автостради. Я ведаю на гэта. Занадто шмат любви. Давай по тормозах. Трамвай іде в депо. Країна у сльозах. Дує моє окно. Дує моє окно. Свиня нормальная, не гэта. Яна рохкая загучна, але нормальная свиня, я кажу. Галя адмена, не забіваем свінню. А, зарано, я ўжо... Так, выкладу зернем. Ой. Все, выклала зерни. Вы просто так хочете, каб я пайшла на смерть? Я не могу. Думала, вы меня любите. Добре, ну бут можна з собою взяти. Магму, напевно. На усялякий випадочок. Няхай будзе. Няхай хлебушек так само будзе. І ежи. Ось. Спім разом. Ось, і меч у руце. Нечистая сила, выходь. Фуф, нормально. Насковать на рейдеру? Ну, гэта было б файна, але мне здаецца, што першая памру ўсё адно я, а не кароўка. Ох, страшно. Ты што робіш? Ты хочаш утапіцца? Гэта... Не, овечка. Ну што ты з сабой робіш? Не. Вітаночки, таночки. Божечки. Там зомбі. Ти що тут робиш? Удень. Ти хочеш... Я зрозуміла. Ти хочеш, каб я туди пайшла, а потім на мене нападлі рейдери. Я розумію систему. Ходи до дупи. Не-не-не-не-не. Я уже не перший день у гэтым сексе. Не-не-не-не-не. Ты меня не наебешь. Курва зомби. Я туды не ногой. Там коровы і рейдеры, я нават уже не ведаю, што горш. Коровы, якія мяне пужаюць да ўсрачкі, і рейдеры, якія просто пужаюць таксама да ўсрачкі.
Але з каровамі гэта больш ганебна, таму што гэта проста кароўкі. Рэйдараў пужацца яшчэ норм. Яшчэ не заскуюць потым геймеры у суполцы. Ну... Капец, вы б ведалі, якія ў мяне зараз гэтыя мокрыя рукі? Вось на што мне гэтыя сурвэткі каля кампухтара? Не дзеля таго, не дзеля чаго дрэннага. Мне проста ўжо рукі пацеюць. Ну, страшна, капец. Тупа холодны пот. Мы розные полюсы, не дотыкаемся, и меридианами просякнем землю. Шелковые полосы, как хвостик равнаются, и ветер Так. шукаю их, ах, веру свою. Иди, за Блін, вось не хочацца ў той бок ісці, капец, бо там, напэўна, яшчэ нейкі лагер рэйдараў зноў. Я памру. Так, у мяне няма тапара. Як? Няёмка атрымалася. Авой. Тут нейкі гук быў? Холера. Так. новыми хвалями життя хинаю я, и розными думками стискаю обшар. Я нечто намалявал, недосягальное, по ветру я пропустил у глыбиню мар. Иди за их след, неси світло у світ. Мгм. Там, где минус на плюс, там, где кроки и костки. Так. Так. Мгм. Теперь нормально. А что у сенсе? Вось. Теперь нормально. А вой. Вой. Все. Так, як... О. А, ой. Не-не-не-не-не. Хочу залезть. Так, поплыли. Ой, як хутка. Там корова зноў. О, конік? Ты конік ці ты рэйдер? Блін. Трэба акуляры. Конік! А вой, у нас нічога няма, каб... задбаць пра коніка. Мяне гэта застраляюць, напэўна. Так, гэта конічак. Вой. Вой, не-не-не-не-не. Я... Не, конік! Капец, як яго да хаты давесці? Матка боска, а я не магу нікуды паехаць. А чаму я не магу нікуды пайсці? Ой, вой. Мне трэба ж узяць нешта ў руку, каб ён за мной ішоў, а ў мяне нічога няма. Не,
конічак, конічак. Я не могу. А як їхати на коніку? Холера, и Соника уже. Не-не-не-не-не-не, мне страшно. Я не хочу покидать коника, у меня зараз явился коничек. Холера. Ой. Як ты страшно гэта дыхаеш, конік, але я дарую табе, конічак. Давай я просто землянку зраблю. Я хочу тут поспать нормально. Лера, знайду я хату увогуле? Я спадзяюся, што я знайду хату потым сваю. Бля. Страшно? Блять! Я их бачила, блять. Вы что мне робить? Плыть зноў на зварот да хаты. Да яны мяне заб'юць, бляха, потым прыйдуць і заб'юць і мой агарод адажмуць. Гэта хоррор, блин. Майнкрафт гэта хоррор. Я до такога мяне жыццё не рыхтавала. Пісец. Ну всё, я цяпер тут жыву, выбачайце. Я нікуды не хочу ісці. Блядь. Ну всё, я пошла паміраць. Вы вельмі гэтага хочаце, я не хочу, але... Бля. Яны там недзе былі. Слухайте, я могу яшчэ паспець да хаты вярнуцца. Не, я пабегла да хаты. Соры, конік. Я нешта... Я памылялася. Мне занадта страшна. Бляха, дзе моя хата? Где моя хата была? Капец, яшчэ і ноч. Всё, капзда, гаспадарства, мне капзда. Моя першая смерць у Майнкрафце будзе вось такой вельмі непрыкметнай, нецікавай, бо я забылася, дзе моя хата. Блин. Холера. Ну, гэта капцы. Що тут сказаць? О, зомбі ўжо. Цудоўна. Капец, як жыць? Як плыць? Блин. Ну, гэта гамон. Молоток, молоток, калі ласка, дзе ты, молоточек? Вось павук! Блин, не. Зомби, павуки.
яшчэ павукі. Я ўжо 100 разоў не ў той бок паплыла. О, шкілеты з лукам. Смачна. Смачна мне есці. Гамон спадарства. Прыплылі. Літаральна. О, яшчэ і крыпер. Капец. Дзе я? Што я? Хто я? Не-не-не-не, з-пад вады ніхто мяне не гэта не кранецца, бо я просто... Не-не-не-не-не-не. Я хутка плыву, мяне ніхто не паспее схапіць. Можа быць, я спадзяюся. Бля, не, куды пайшоў? Не. Бля. Кабзда. Я максимально заблукала. Я не уяўляю абсалютна дзе я. Мне здаецца, нават у іншым біёме цяпер. Не-не-не, ніякіх тентакляў. Не-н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 е. Я не пагаджалася на гэта. О, вёска! Я знайшла вёску, бяспека, бяспека. Бяспека, спадарства. Я буду жыць. Я знайшла вёсачку. Спадарства, спадарства. Ой, дзякуй Богу, цывілізацыя. Ага. Ой, вой. Hello. Hello, пиздюк. Окей. Я ж... Спадарство, у вас агентура! У вас агентура! Яны мяне не слухаюць. О, котка? У вас ё... Ой, ёсць котки! Куды вы пайшлі, коточки, сонечки? Не-не-не-не, куды вы побегли? Не-не-не, я до вас прыйду, ужо... Рудая коточка! Я ведаю, што калі я скарыстаюся ложкам... Слухайте, а што будзе, калі я скарыстаюся ложкам? Яны мяне заб'юць? Ці у мяне просто мой рэспаун згубіцца, і я ніколі больш не знайду сваю хату? Слухайте, ну тут ёсць котка. Новы рэспаун, окей, я зразумела. Ну, шчыра кажучы, гэта файна. Хаця не файна ні разу, мне здаецца, жыць у вёсцы, таму што я чула, што рэйдары, яны нападаюць на вёскі, таму мне будзе небяспечна. Вось, напэўна, гэта каровы ці рэйдары. Я вось ужо не магу зразумець розніцу. Одно и лихо. Слушайте, ну тут есть котки. О, криперы! Ты куды, блин? Гамон! Гамон! Годзи, куды пайшоў? Я пойду у хаце посяджу. А што гэта?
Рейдеры на зубрах, капец. Так. Што гэта такое і як гэтым карыстацца? Тут, напэўна... Не, ну я зразумела, што гэта... Ці можна браць штосьці з іх куфраў? Ці мяне за гэта заб'юць? Адкажыце, калі ласка, толькі без рофлаў, калі ласка, таму што мне здаецца, я нацярпелася ўжо сёння. Мне ажно холодна стала, забірала. І ці білі? Не білі? Скажыце, калі ласка. Ну, мапу зрабіць файна, але ці магу я? Не б'юць. Бяспечна, то бок. Не аграцца, дзякуй, бро. Паперка. Ну, я давяраю табе, бро. Тады я іх проста аблутаю. Так, што тут трэ рабіць? Ага. І, напэўна, мне трэба знайсці нейкі фарбавальнічак. Ага. Файна. Світанак! Трэба фарбавальнічак знайсці. Шкілет! Куды, бляха? Мая вёска. Я тут галоўны злодзей. У дупу хадзі! Бляха, я зараз Богу душу аддам. Я просто хочу цябе забіць. Экшн! Бля, не-не-не-не, я зараз помру. Блять. Галя, адмена. Все. Бля. Гэта была дрэнная ідэя. Як я выглядаю цудоўна. Дзякуй, што я хлеб узяла, карацей. Карыстацца. Ага, супер, дзякі. Ну, ежа... Карсей такі сабе з мяне баец. Ваяр я аніякі. Ага, забіраць сена. Окі, зразумела. Сена, маё сена. Паляўнічае на пачвар. О, ну крыпер, ты не дойдзеш да мяне, я спадзяюся. Гамон, як страшна. Мяне ажно трасе. Вось цяпер галоўнае да хаты дайсці, напэўна. Піздюк, ты ж нічога не скажаш? Я ўжо зразумела, што гэта не для слабых на сраку, але вось я такая слабая. Гэта што, ўжо зноў ноч? Можна не трэба, я толькі ачуняла. Я не ачуняла, насамрэч, мне ўсё адно. Страшна яшчэ і... Як цяпер гэта ўсё данесці да хаты?
Не-не, все нормально. Не-не-не. А як з ним розмовляти? Ага, ага, ага. Не-не-не, я нічого не роблю. Все нормально. Нормально все. На сено я так само просто гляджу з подарства. Ой. У вас я бачила кот господарства. Где ваши котки? Я бачила, что у вас есть котки. Дайте коток. Холера, я не знайду больше свою хату, напевно. Я не ведаю нават у які бок плыть і як перажыць цяпер такую прыгоду і такую вандроўку. Я реально ўжо не ведаю. О, кавун. Сексі. Ой, лье жестко. Так. О! Волошка! Это волошка. Тимуховец. Так, я назбіраю пакуль што кветачак, тому што, напэўна, нам патрэбны нейкі фарбавальнічак на тое, каб стварыць мапу. Але я не ведаю, насамрэч. Я ж у Майнкрафте. Нібыта я экспертка по Майнкрафте, я ж нічога не ведаю. Вось. Так. О! Я чула, где кау? Где было мяу? Где котка? Я коток не скраду, яны самі со мной пойдуць. Это іншае. Пс-пс-пс-пс. Пс-пс-пс. Сонечки. Где ж вы? Я бачила сонечек пригоженьких. Коточки, где вы? Ось ты где? Гляди, что у меня є. Гляди, сонечко, что у меня є. Пс-пс-пс. Ну куда ты побегла от мяне? Мне страшно бегчы туды. Ты мяне прывядзеш да рэйдераў, напэўна. Не, ну можна пабудаваць новую хату. О, рудая котачка у шкарпетачках. Так, бачу мэту, не бачу перашкод. Куды ты побегла? Куды ты побегла, сонечка? Не-не-не. Не-не-не. Як тебе кормить? Як тебе кормить? Я не побегу туды, мне страшно. Все, перашкода ёсць. Куда ты побегла, котка? Мне страшно далеко от вёски бегчы. Я не могу. Мне стресс. Не рухкай на мяне, мне страшно так само. Котки, чему вы бежите от мяне? Трэба, напэўна, паставіць рандомна, каб гучала музыка, а тое неяк аднастайна атрымліваецца. Пачакайце. Так. Где там у нас рандом? Все. Так. Котки. Пс-пс-пс-пс. Так, ты коровка.
коточка. Няўжо котачцы патрэбна мяса звычайнае, не прыгатаванае? У мяне няма такога котка. Котка. Ці гэта сабака? Гэта котка! Хоць сюды. Не, стой, куды ты? Не, ну калі ласка. Калі ласка, не бяжы ад мяне, не. Ну не. Як прапанаваць ёй? Яна нават плыве ад мяне. Просто спужала ўсіх котак. А, яны рыбу ядуць. Зразумела. Ну, рыбы ў мяне няма, толькі калі я не скраду зноў. Халера. Не, коткі. Ой. Як з імі размаўляць, дарэчы? Я просто боюся націснуць не на тое. Господарство, у вас павінна быць рыба. У вас её коткі, значыцца её рыба. Дайце рыбу. Авой. Так. Папера. Ага. Не. Халера, вось... Я уже не ведаю, як стварыць мапу. Ага. А, гэта скапіяваць, напэўна. А трэба спачатку папера. Вітанкі. Паніка. Так, цябе не чапаць, я зразумела. Так, тут нічога нельга знайсці. Так, галоўнае не націснуць на ложак. Толькі не на ложак. О, вадзічка. Дзякі. Адкуль гэта пытанне, дзе я зараз знаходжуся? Ці адкуль увогуле? Гэта вялікае пытанне. Вогуле з Беларусі, вядома. Так. Окей. Вось яно як працуе. Дзякі! Дзякуй вялікі! Влад, я магу размаўляць па-расейску, і я разумею расейскую мову, але ты можаш паглядзець... Ты калі ўваходзіў на гэты стрым, то мог прачытаць сціслы варыянт правіл, ці можаш прачытаць іх унізе. Гэтыя стрымы, гэта месца, дзе я ствараю беларускамоўнае асяроддзе. Таму я адказваю табе на беларускай мове, і ў гэтым мэта нашых стрымоў. Ты можаш мне працягваць пісаць на расейскай мове, калі не валодаеш беларускай на дастатковым узроўні, але адказваць я табе буду на беларускай. Тутэйшае, так. Усё прыдумалі за нас. Як трэба адказваць. Зараз я не ў Беларусі, вядома. Ну, як вядома, гэта не для ўсіх адказ універсальны, але папулярны. Я некалькі аднолькавых мап зрабіла, сур'ёзна, капец.
3. Вёску знайшла, саджай бульбу. Разумееш, я хочу знайсці зноўку сваю хату. Мяне гэта цікавіць. Увогуле, ідэальна для мяне было б знайсці рыбу і забраць з сабой яшчэ котачку, але, напэўна, котачку я не змогу забраць. І гэта вельмі дрэнна. Тому што, ну, які Майнкрафт без котак? Ага. Выбачайце. Соркі. Сорачкі. Пачула дождж і абасралася. Класіка. Так і жывем. Так. Ну, я хочу не свіж зноў. Бульба — гэта тое, што ты яшчэ можаш ведаць пад назвай картопля. Назва больш падобная на расійскай мове. Такая гародніна, якая расце пад зямлёй у клубнях. Ага, ты ходишь со мной. Так. Холера, бежим до хаты, бежим до хаты, поблизу до цудоўнага. Не чапай мяне, не чапай. Будем жить. Так, павук. Як тут небяспечна. Небяспечна тут. Як вы тут жывяце ўвогуле? Страшно, капцы. Я до хаты. Я не ведаю, чия гэтая хата, але я пакуль што тут жыву цяпер. Бульба сыравіна для дранікаў. Без мукі. Гэта голем, так, гэта голем. Я думаю, зноўку сесці, калі ранак настане. Вось, карацей, зранку сесці зноў у ладдзю і паехаць да хаты. Паспрабаваць хаця б. Я не ведаю, якім напрамку мне рухацца, але рухацца, пакуль я не знайду больш падобны біём, які я пакінула, будзе цудоўна. Таму што можна арыентавацца ж па біёму больш-менш. Вось мы зараз у іншым трошкі біёме, таму я дакладна далёка ад хаты, ці больш-менш. Так. Ладдзя роспачы. Так. Дакладна. Пра мяне пісалі. Баюсь цябе. Давайте я ўключу рэальна гэту песню. Неяк яна ў тэму. Усё адно зараз чакаем ночку. Так, небяспечна. Так, дзесьці яна была. Вось, мяне блізка. Всё. Всё, задоволены. Карту можна павялічыць? Так. Як? Не-не-не. Як яе можна павялічыць у маштабе? А, не буду нічого руйнаваць. А, не. Окей, але мне, напэўна, гэта пакуль што не трэба.
небяспечна. Трэба, напэўна, рухацца ў бок пляжу, то бок пясочак дзе. І бо каля маёй хаты быў пясочак. Магчыма, гэта недзе будзе блізка. Пакуль што, напэўна, проста не хочацца марнаваць. Мне не так шмат засталося ўжо гэтых мапаў. Ці для гэтага толькі папера трэба. Гэта я ўсю гэтую гульню. І мне цяпер немагчыма збегчы. Куды, блядь? Куды, блядь? Курва, куды? Неба небяспечна. Ой. А, гэта паменшыць. Оу. Окі. Зразумела. Так, і ў мяне скончылася месца. Лукек. Куды? Я чую павука. Шк. Куды? Куды? Не пужай мяне. Не пужай. Ты маеш на ўвазе, чаму павук? Менавіта гэтае слово так. Павук, таму што беларуская мове ёй і адна з яе своеасаблівасцей гэта паўнагалоссі і чаргаванне гукаў галосных і зычных. Таму ёсць чаргаванне, гэта літара В. Калі вось, напрыклад, у адрозненні ад расійскай мовы ёсць павук. Гэты гук называецца так. Нават ёсць карацей у філалогіі назва для гэтай літары, якая ў сярэдзіне і трошкі незвычайная для іншых моў. Моўныя групы. Так. Напэўна, і пінтэза, але я магу ўжо памыляцца, таму што я ўжо старая і універсітэт быў вельмі даўно. Чаго на мяне глядзіце ўсе? Чаму глядзіш на мяне? Амаль світанак. Амаль світанак. Спадарства, мы жывем. Мы жывем. Мабыць, чалавек проста не ведае беларускай мовы і сапраўды цікавіцца. Чаму мне гэтую цікаўнасць не задаволіць? Слухай, ну, універсітэт быў больш трошкі далей, чым гэты Мсціслаў. А Мсціслаў я памятаю дагэтуль, таму што гэта траўма будзе са мной ўсё жыццём. Я ўжо іншыя гэтыя жудасныя сны і кашмары не памятаю. Нагоды хаця былі. Там з 2020 года мне амаль не сніцца нічога, але Мсціслаў вось мне стабільна кожныя некалькі месяцаў сніцца. І не буду класціся. Я хачу хату сваю знайсці, бро. Мне падабаецца, хаця я разумею, што хутчэй за ўсё, калі я паеду шукаць сваю хату, я назаўсёды згублю гэтую вёску і, мабыць, гэта будзе нават горш. Але я разумею, што калі я буду жыць побач з імі, то, магчыма, мне яшчэ трэба будзе рыхтавацца
да нападу рэйдараў заўсёды, таму што рэйдары нападаюць на вёскі, а я не гатовая да такога. Ну, уніку я ушанавала Мсціслава нават калі я, карацей, гэтаму ніку ўжо шмат гадоў і стварыла яго якраз у Мсціславе. Вось, я яшчэ не ведала, як шмат ён паўплывае на маю псіхіку ў негатыўным сэнсе. Ён на той момант ужо паўплываў, але я яшчэ не ведала глыбіні, так сказаць, сітуацыі. Так, я мапу зрабіла. Ну, я і мапы, ха-ха. Што гэта? О, я вуду атрымала, так. Стаім на месцы. А, не, вуду я не атрымала, але цяпер у мяне ёсць нітка. Я магу зрабіць вуду, і я магу злавіць рыбку, а гэта значыцца, што я магу забраць котку. Але окей, напэўна, гэта наступным разам. Я больш хачу дабегчы да хаты, вярнуцца, пакуль ранак. Ой, матка боска, як страшна жыць. Што? Што яна... Так. Яйка не патрэбна. Ага, патрэбна. Костка. Не хачу костку пакуль што. Бля. Як ехаць? Я што? А, не, нормально. Ты мяне пытаешся наконт таго, ці складана мне размаўляць на расейскай, ці ты кагосьці ў чаце пытаешся? Запытваешся. Скрасці котачку. Ну, разумееш, я ўжо дастаткова скрала на гэтым стрыме, і у гэтай вёсачцы мне неяк нават сорамна. Пакуль што давайце пакінем котку на месцы. Мабыць, я яшчэ знайду месца, дзе ёсць дзікія коткі, якіх я змагу сабе забраць і не думаць нічога дрэннага і карацей не адчуваць віну за тое, што я зрабіла, і забрала котачку з хаты, дзе яе вельмі шанавалі і любілі. Так, вось гэта ўжо трошкі... Не, ну не дуже падобна на мой біём. Ой, тентаклі, не біце мяне, не біце. Во, вось пясочак, пясочак, я паважаю. Магчыма, гэта мой пясочак спадарства. Магчыма, я спадзяюся, што гэта мой пясочак, а магчыма, мы зноў едзем у той же самы бок, дзе мы былі пазамінулай ноччу. І гэта цалкам не туды, куды нам трэба. Цудоўны плейліст, карацей. Усім усё падабаецца. Так, о, чарапахі, чарапахі я бачу. Я памятаю, каля маёй хаты былі чарапахі. Мне падабаецца. Так. О, акацыі. Бачыце? Гэта акацыі, гэта мой біём. Ой, матачка боска, няўжо мы да хаты прыехалі? Ой, страшна як. Ой, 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 ой. У аграгарадах шануюць котак? Вядома. Вядома, котак шануюць. Струк далёка ад набярэжнай. Гэта я дакладна памятаю, але ён павінны быць недзе блізка. Мы яго не бачым, таму што ў мяне далечыня ад малёўкі недастаткова высокая, каб у мяне стрым не лагаў. Выбачаюся. Такое ў мяне, на жаль, ёсць праблема. Я пазнаю гэтае месца. Я як Гендальф, які не пазнае гэтае месца, але я пазнаю гэтае месца. Я... Спадарства, мы сапраўды каля маёй хаты.
галоўнае зараз без прыгод, я маю на ўвазе без рэйдараў, трапіць да хаты. І гэта будзе цудоўна. Вось яны там, гэтыя жудасныя людзі, з якімі я не хачу мець нічога агульнага. Бачыце, струк там. Мы да хаты, мы вярнуліся да хаты. Струк, божа, ніколі б не падумала, што мне будзе так прыемна бачыць чысці струк. Але гэта мой струк. Сама будавала, сама рабіла. Як цяпер даплыць, ці мяне ніхто не укусіць за сраку ж? Праўда? Ніхто, напэўна, не павінны. Да дакладна блізка, мы на месцы амаль што. Я вось не ведаю, ці проста не укусіць меня ніхто, пакуль я палязу ў ваду. Я проста ўжо не ведаю, я баюсь усяго. Страшна жыць у Майнкрафце, разумееце? Абы не рэйдары, матка боска. Я, канешне, блізка да хаты, але я ж не знойду зараз свой труп, калі што, сваё цела. Дыхаем. Добра, вось рэальна файна, што ў мяне такі адметны біём. Я спачатку турбавалася праз гэта, таму што я ведаю, што гэта не дэфолтны біём кшталту. Тут вось гэта акацыі, але сапраўды гэта файна, што ў мяне ёсць гэты пляжык і гэтыя акацыі, таму што вось заўсёды адразу бачна, што я каля хаты. Гаспадарства, мы дома. Як прыемна, як прыемна. Мы ў нясвіжы спадарства. Ой, як хораша, як файна быць у нясвіжы. І хлеба ў нас цяпер да халеры. Ой, файная песня, да рэчы. Давно не чула. Ой, як цудоўна. Слухайце, ужо не хочацца нікуды ісці. Авой. Так, а як мы можам аднавіць мапу? Што рабіць? Здаецца, што гэта Джейморс. Зараз. Ну, гучыць як Джейморс. Так. Вядома, так, зорка Венера, Джейморс. Так, добра. Як аднавіць мапу? Ці мне проста скарыстацца новай пустой мапай? Ну, павячэраць сапраўды трэба. Дзякі за напамін. Яшчэ. Всё. Будзе шмат хлеба. Ну, я шо, супраць? Не. Слухайце. Хлеб файна. О. Ты ідзеш да хаты. Аднавіць? Як? Як гэта можна зрабіць? Просто я дуже баюся нешта націснуць не тое. Як мне дадаць новую інфармацыю на мапу? Я не ведаю просто. Ці можна ўвогуле гэта зрабіць? Я ж гэты абсалютны ноль у Майнкрафце. Гэта... А што? А чаму ты пустая мапа? Дарэчы, чаму перакладзена як карта? За ўвагу трэба зрабіць. Трэба на новай. Зразумела.
Все, треба. Так. Ага. Не шепчи мне на вухо свою псевдонавуку, не шепчи Ага. Зрозуміла. у забитим завулку, нас з тобою зовуть Сташевшин. А чому я не пуста? Два короткие тени, ніби стилять тут тень, Дякую велике за те, що завітав, Хедхампер. Так, поводьте себе добренько. Покуль модератора не буде. А то прийдеться гэтымі сваімі стрімерскімі руками робити всю чорну працю нещасного моєго Хедхампера. Хто гэта ты, про каго пытаешься? Ой, ноч. Спим, спим, сплюнькаем. Спим. осторожно і тихо, жить як дихать і дихать, як жить. На мапі павінна бути коткова вёска. Куда жизнь не соб'ється, тільки слухай, як серце дрожить. Так, нідзе у меня была ж мапа. Мапа 1, напэўна. Ці мапа... Так. Але чамусьці тут нічога няма. А, напэўна, таму што я па-за межамі. Па-за межамі гэтыя мапы знаходжуся, таму яна мне нічога не паказвае. Гучыць лагічна. Вось, гэта велізарная мапа. Але на ёй нічога не бачна. Трэба было ўзяць столб мапніка. Я забылася, што так можна. Слухайце, ну, напэўна, трэба зараз трошкі ачуняць і зноў туды паехаць. Што нам яшчэ рабіць? Зараз трошачкі падыхаем, збярэм ежы, і можна зноў туды ехаць, больш-менш, здаецца, зрабіць вуду, спаймаць рыбку. Ну, вось вуду хочацца зрабіць, але страшна трохі прасраць гэтую вуду. Хаця можна зараз зрабіць, спаймаць некалькі рыбін. Рэчы, файна. Так, вуда. Вуда. Ага, нам патрэбны 2 ніткі, то бок нам прыйдзецца паляваць на павукоў. Ну, такое. Я занадта сцыкло, напэўна, для такіх рэчаў. Атлас. Не халера сабе. Калі я апошні раз спрабавала рэальна гуляць у Майнкрафт, там можна было вось толькі дрэва, напэўна, з дрэваў нешта рабіць. Карацей, там быў гэты самы базавы майнкрафтаўскі функцыянал. Не толькі рабіць з дрэва, я маю на ўвазе, але там і сюжэту не было. Ага. Ну, компас было б файна знайсці, вядома, таму што ён вось быў бы зручны, вельмі. Так. О, пшанічка. Так, гэта шума? Ці не? Зараз. Так, здагадалася. Так, напэўна, гэта яшчэ зялёнае. Ага, жалеза, рэдстоун. Ну, у мяне нічога з гэтага няма ўсё адно. Таму можна супакоіцца пакуль што. Гэта задалёкае
будучыня для мяне. Так, хлеб. Ой. Можем зрабіць тут варштат. Ці у мяне ёсць паперка? Папера. У меня ёсць магчымасць зрабіць. Так. Фу. У меня ёсць магчымасць зрабіць сваю паперку. Вой, ды цудоўна. Слухайце. Я самастойная, мне пакуль што не трэба нікуды бегчы. Так. Можна і не красці нічога. Цудоўненька. Так, дубовыя дошкі. Трэба, напэўна, ўсё адно, якія там дошкі будуць. Не абавязкова дубовыя. Вось. Я ўсё ж таки больш за несвіш. Не хачу ствараць тут сабе Салігорск, але, напэўна, прыйдзецца. Вось. Можем все самі рабіць. Мне пакуль што ўсё адно трошки страшна карыстацца гэтай рэччу. Не тое, каб у мяне шмат паперы. Хаця у меня яшчэ ёсць з чаго яе рабіць. Так, а касцяная мука. Навошта яна мне трэба? Я ўспомніла, яна трэба для таго, каб у мяне раслінкі лепш раслі. Няхай будзе. Ага. І белы фарбавальнік. Окі. Я магу зрабіць ружовы ложачак. Мне падабаецца. Я захвочаная. Так, чырвоны фарбавальнік. Зрабіць чырвоны ложачак. Гэта файна. Ой, чырвоны, ружовы. Не, пурпурны не, фіолетовы не, ружовы. Файна. У нас нема белага фарбавальніка. Я выкінула белую кветку, якая ў мяне была. Трэба знайсці белую кветку цяперака. Добра. Кидаем ложек на место. Ну, якая стрымерка, такія і мэты. Але ў мяне няма белай кветкі, таму прыйдзецца бегчы шукаць белую кветку. Я пакуль што пакіну мапу ў хаце, таму што я баюся яе прасраць. Я недалёка збіраюсь ісці, таму нармальна. Таму, калі што, я не баюся... Ой, наадварот, баюся згубіць. Зараз можна ісці кудысьці і без мапы. Калі побач ёсць кветачкі, будзе файна. Але, напэўна, гэта ў тым біёме было. Ой. Ну тут котачка будзе. Здаецца, ты нарываешся ці што? Калі я зноў пабачу рэйдераў, пойдзеш на мяса. Толькі не рэйдеры, калі ласка. Мне занадта страшна жыць гэтае жыццё. Мне ад адной думкі страшна. Конікі? А вось ужо і іншы біём. Як? Белая кветка? Желтая кветка? О, ложечка. Где моя белая кветочка?
Конікі! Але апошні раз, калі я бачила коніка, былі рэйдеры. Таму навіна не дуже файная. Для такой пужлівай сракі, як я, нават дрэнная. Так, ты чарапаха, ты норм. Так, калі ласка, будь конікам, а не рэйдерам. Там наперадзе нешта чорна-белае. Будь конікам, а не рэйдерам. Ты карова! Гэта немагчыма. Цяжка жыць. Рамоначык. Ей! Так, давайте паспрабуем абзавесціся белым конікам. Потому што конікі гэта цудоўна. Вітанкі, Лепус. Так. Так, як я сядала на тебе? А, не-не-не, сорки. Як я сядала на тебе? Не-не-не, сорки. Не-не-не-не-не. Да я без седла могла сесть. Я минулым разом села без седла. Але для седла у меня все одно... Блядь. Адмена миссии ночь. Вой, гэта я дарэмна пайшла. Я ж зараз до хаты мне... Ой, мне зараз до хаты так далёка. Ой, аж страшно. Матка боска, як дабегчы цяпер? Каб мяне яшчэ не забілі па дарозе. Не свіш, чакай мяне, не свіш. Я на паніцы адразу забываюся, дзе моя хата. А вось гык, божачкі, як добра, што ў мяне там ёсць гэты гык. Ночка. А, вось чаму ён не вадзіўся, таму што ён без сядла. Цяперака ўсё зразумела, цяпер усё ясна. Я бачыла нейкага зомбі, пайшоў сраку. Не. Я спаць. Яшчэ і музыка страшная, капец. Шума за што? Як сядло зрабіць? Дарэчы, напэўна, таксама скура патрэбная. О, човен з куфрам, гэта файна. Я пакуль што, мне няма нічога. А што я сказала? Ружовы ложак. Дарэчы, дзякую, што нагадалі. Што я такое сказала? Так. Файна. А, гэта шэры фарбавальнік. А гэта светла-шэры фарбавальнік. То бок гэта не белы фарбавальнік. Гэта не белы фарбавальнік, а ты таксама светла-шэры. Не тыя кветкі, карацей. Ну, срака, гэта нармальнае слово. Нічога дрэннага ў ім не бачу. Не ганьба. Пайшоў адсюль. Не. А, з костак? У мне мука атрымалася, не фарбавальнік. Ці з мукі можна фарбавальнік зрабіць? Было б файна, канешне. А, не, гэта мука. А мне патрэбны фарбавальнік. Вось, белы фарбавальнік. Касцяная мука. Сапраўды, дзякі. Дзякі. Зара ўсё зробім.
белы фарбавальнічак. Нарэшце ружовы фарбавальнік. Так, дзе у нас чырвоны фарбавальнік? Так. Хоба. Так. Ці ёсць у нас воўна, каб зрабіць ложак. Нам же, напэўна, нанова трэба рабіць ложак. Крыжакі напалі на замак. Ну. Ай, вой. Так. Ці можна пафарбаваць ложак? Ну, воўны у нас няма, напэўна, ніякай. То бок трэба забіць яшчэ авечак. Я не хочу забіваць авечак. То бок мне трэба пафарбаваць авечку і забіць яе, таму што мне проста няма нажнічак. Шо, разбітае сэрца пацана? Не, гэта вожык. Упс, соркі, вожык. Слухай, я не могу зрабіць нажніцу, у мяне няма металу. Каб знайсці метал, мне трэба майніць, а я... Мне страшна майніць, бо я сцыкло. Ну, можна насамрэч пайсці памайніць. Зара. Галоўнае, ўсё скінуць у хаце, ўсё, што мне патрэбна. Несапраўдны вожык. Гэта іншы вожык проста. Іх 2 вожыкаў. Страшна, капцы. Трохі памань. Вы ўжо бачылі, якая я ссыкуха? Для мяне трохі памайні гэта амаль што смяротная... Гэта... Ау. Упс. Так, я, напэўна, зраблю сабе трошкі факелаў. Ну, такое жыццё, разумееш, такі шлях. Прывітанне, мабыць, дзесьці павячарэм, вы не супраць? Што б мы рабілі, калі б мы былі разам, не ведаю. Мы блёталі, а не хацілі пешу. Я яшчэ зраблю одну кірку на всялякі выпадак. Просто адцягваю непазбежнае. Так, нам патрэбна... Вось палка. І пасля палачкі нам цяпер трэба каменная кірка. Ось цяпер у нас 3 кіркі. Жыць можна. І сюды меч. Вось у кожнага свае траблы, пытаннічкі да гэтага перакладу. Пераклад файна, увогуле цудоўна, што ён Не хочацца быць гэта няўдзячлівай. Гэта суперскі, што ён але ён з хібамі, вядома. Гэта нармальна. Што няма ніводнага ідэальнага перакладу, але вот той, што мапа гэта карта, гэта не дужа правільна. Цікава, ці можна ўвогуле рэдагаваць пераклад ужо, які на месцы ў гульні ёсць зарэлізаны. Халера, страшна, ось, разумееце, страшна майніць, таму што я ведаю, што тут можа нейкая халера вылезці, а я, як вы ўжо заўважылі,
я не дуже каб файна перажываю стрэсавую сітуацыю ў гэтай гульні. Ну. А, гэта меч. А што? А, гэта на гэтым смайле там кубак і напісана будзьма. Ну вось матыга я яшчэ магу сказаць па-беларуску, а вось ну, кшталту беларускай мове ёсць жа слова карта, але яна значыць трошкі іншая. Карта, якая геаграфічныя месцы паказвае, карацей, у мэтах вось вандроўкі выкарыстоўваецца гэта мапа. Прылада вось гэта. Калі гэта карацей прылада для вандроўніка, для вандроўкі, гэта мапа. А карта гэта калі ты гуляеш у гульню, то гэта карта. Я маю на ўвазе там у покер, напрыклад. Гульнявая карта, так. Менавіта. Не, нешта тут не пахне нічым добрым. Тут тупа камень. Напэўна, трэба пакідаць гэтае месца, яно некае без ніякіх що забылася на слова. Карцей, нічога добрага там не будзе. Так, і карта, калі плаціш у краме, все правильно. Вось, дарэчы, цікавае назіранне. Мне, калі я вучылася ва ўніверсітэце, сказалі выкладчыкі, што Беларусь гэта адзіная краіна, дзе, напрыклад, на расейскай мове, ну, то бок у беларускім варыянце расейскай мовы называюць сродак плацёжны менавіта з памяншальна-ласкальным суфіксам. То бок, звычайна, гэта проста карта. У нас гэта вось карточка ці картка, калі на беларускай мове. Таму можна яшчэ казаць картка. У сэнсе, як правільна з карты. Я вучылася на журфаку БДУ. У мяне прафесія увогуле літаратурны рэдактар. Вся такая важная. Таму кшталту я маю кваліфікацыю, каб разнесці любы пераклад і сказаць, што ён неправільны. Так сказаць, маю корачку. Как сказать, что правильно, что неправильно. Але мне здаецца, што я не такі ўжо і файны літаратурны рэдактар, асабліва на беларускай мове. Я не шмат працавала на беларускай мове у якасці рэдактара, таму я не... Гэта не ісціна ў апошняй інстанцыі. На кальварыйскай, вядома. Дзе ж яшчэ? Ну добра, на маскоўскай магла б, калі была б гэта больш старая, але не, я вучылася на кальварыйскай. У новым будынку, не ў старым. Ці ты таксама?
Мені здається, тільки хто вучився на журфаку, ці, наприклад, там на ФФСН, магчыма такое можливо. Вось веды вось гэтую гісторыю пра будынкі журфака БДУ. Таксама там зараз вучышся на журфаку? Я вучылася на журфаку, вось у той мне пашчасціла, можна сказаць, вучыцца ў той непрацяглы час, калі журфак быў інстытутам журналістыкі БДУ. Я якраз туды ўжо калі трапіла, ён так называўся, і вось колькі год таму, некалькі, мне здаецца, знеслі гэтую назву. Цяпер гэта зноў факультэт журналістыкі. Я паспела яшчэ ў свой дыплом атрымаць назву інстытут журналістыкі. Ты ФФСН, вось. Я зарасследавала цябе. Ну, я кажу, або ФФСН, або журфак. Хто яшчэ ведае гэтую гісторыю? Ну, яшчэ, магчыма, міхмат, але я не ведаю, ці міхмат зараз вучыцца ў гэтым корпусе. Калі я вучылася, некаторыя там заняткі міхмата праходзілі таксама ў будынку журфака. Вось было шмат жальцікаў пра хлопчыкаў з міхмату. Былі часы. Як у вас з размеркаваннем зараз у ФФСН? Таму што я ведаю, што на журфаку, на жаль, ты калі вучышся на бюджэце, то ўжо не можаш размеркавацца нікуды у недзяржаўныя СМІ, увогуле нікуды, акрамя дзяржаўных прадпрыемстваў і дзяржаўных медыа. Толькі недзе ў ГОС. Ці ў вас з гэтым прасцей зараз? Уніз, ну не хочется, разумеете, страшно мне униз копать. Добре. Все, копаю. Вода. Так, тут, мне здаецца, не добрае месца, даволі благое, тому што тут або вода, або земля звычайная. Карацей, трэба ісці ў іншае месца. Мне просто з размеркаваннем ужо назаўсёды такая балючая тэма, праз тое, што ў мяне было вельмі траўміруючае размеркаванне. Я цяпер заўсёды, у мяне сэрца баліць за ўсіх, хто вучыцца на бюджэце ў беларускіх навучальных установах, таму што камусьці, я упэўнена, можа вось так жа гэтаксама не пашанцаваць, як мне. І нібыта хочацца неяк абараніць людзей, не ведаю, я нічога не магу зрабіць з гэтым, але вось хочацца выратаваць людзей, каб ніхто больш не пакутаваў так, як я ў свой час. По школах раскидываюць, ясна. А, ты на платным. Вой, гэта цудоўна. Я вельмі шчаслівая за цябе. Гэта файна. Гэта просто суперскі. Напэўна, зараз, калі раней людзі марылі трапіць на бюджэт, то цяпер ніхто не хоча на бюджэт, таму што, асабліва вось на маім факультэце былым, таму што гэта, ну, ты падпісваеш сябе літаральна на 2 гады пакутаў. Каму гэта ўвогуле, каму хацелася б ўвогуле такога жыцця і такога экспірыенсу? Я не ведаю. Я ведаю, мабыць, тут трэба у глыбіню капаць. Я просто, мне так страшна. Я пракрастынірую. Хаця, напэўна, школа таксама не лепшы варыянт. Гэта файна, што ты не на бюджэце. Карацей, я
Я дуже рада за тебе. Зараз бюджетникам, асабліва і тим, хто ў школах таксама працуе, я не пазайздрошчу. Так, что там темно уже, не? Не, нормально, еще высоко солнце. Кто сказал, что я не занимаюсь журналистикой? Ці вам трэба ад мяне гульнявую журналістыку, і вам не хапае стрыму. Я працую журналістыца. А вось, ну гэта вугаль, напэўна. Але дзе вугаль, напэўна, там і жалеза. Ну, разумееш, я, шчыра кажучы, была б шчаслівая займацца гульнявой журналістыкай, таму што я і ў журналістыку дайшла ўвогуле дзеля гульнявой журналістыкі. Але я зараз фултайм працую ў журналістыцы звычайнай, з навінамі, якая звязаная. Вось, і таму мне не хапае проста маральных сродкаў на тое, каб яшчэ займацца гульнявой, таму што гэта, на жаль, адбірае занадта шмат энергіі. І тым больш, што хочацца калі ўжо рабіць, то рабіць якасна, не абы-як. Стрымы яны менш жруць энергіі, сіл, таму вось я і стрымлю. Мне вельмі хочацца у перспектыве займацца гульнявой журналістыкай і рабіць гульнявую журналістыку на беларускай мове. Але, на жаль, пакуль што я не ў рэсурсе, на жаль. На кафедры гамон адбываецца. А, божухна, рэальна, ты ж, атрымліваецца, у 20-м вучыўся. Капец, я спачуваю. Матка боска. У вас же там жахі, насамрэч жа былі з гэтым паляваннем на ведьму. Ой, капец. Спачуваю вельмі. Напэўна, увогуле на факультэце філасофіі сацыяльных навук цяжка з маральнага пункту гледжання знаходзіцца і вучыцца, ды ў любым беларускім дзяржаўным універсітэце, таму што адукацыйная парадыгма, яна зараз не дужа, карацей, значна разыходзіцца з поглядамі вялікай колькасці людзей і з іхнім бачаннем праўды. Вось. А праўда выкладчыкаў можа быць цалкам іншая, таму я нават не ўяўляю, як в такіх умовах увогуле вучыцца. Так, сапраўды, адвучыцца збегчы. Ну, гэта рэальна, табе вельмі пашанцавала, што ты на платным. Я разумею, што плаціць таксама, напэўна, не дужа хочацца, і гэта не танна вучыцца ва ўніверсітэтах беларускіх, на жаль. Вось, але гэта суперфайна, што табе хаця б не прыйдзецца аддаваць 2 гады жыцця на працу ва дзяржустанове, таму што гэта, калі не пашанцуе з месцам, то гэта будзе вельмі балюча. Рэальны экспірыенс, які нікому не пажадаю. А, божухна, рэальна. Вой, я памятаю, яшчэ былі часы, калі на журфаку АМАП гэта быў мем, таму што у нас была традыцыя пасля там усялякіх імпрэзаў нашых, там, напрыклад, на дзень
першакурсніка ісці ў сквер, які вось там на кальвары, ну, каля кальвары, габрэйскі стары, дзе могілкі. Ісці і там бухаць, і туды часта завітваў амап і бег. Карацей, у вялікай колькасці людзей ёсць гісторыя пра тое, як яны ўцякалі ад амапа яшчэ да 2020 года, бо яны вучыліся на журфаку. Выліч СІЗО, ты. Напэўна, у вас ужо такім не займаліся, але хутчэй за ўсё, ты ж сапраўды гісторыю чуў, гэтыя легенды са смакаў. Боже, што там пілі? Старую келью, вось, старую келью пілі. Вось. На гэтых цудоўных мерапрыемствах. Слухайте, ну неяк рэальна не перспектыўна тут майніць. Нешта я майню. Вой. Вой, моладзь, якія вы разумныя. Упс. Старая келля. Все, напужалі дзядоў. Так сказаць, як затрыгерыць дзеда. Не, ну капец, я ўжо не магу. Колькі можна майніць? Я нічога не магу тут карыснага знайсці. Хаця б яшчэ... Так, шлях да хаты мы знойдзем, нармальна. Ой. Ну, сапраўды каменная горка. Чыста каменная, прычым. Я за залатую горку больш. Можна мне залатую горку для Якуба Коласа? Прызнавайся, хэтхампер, ці піў старую келлю? Ну, піў, напэўна, калі ты гэта так успамінаеш. У якіх абставінах? Ага, то бок, вой, не, ну гэта капец, гэта гамон, гэта зашмат неяк. Я, напэўна, не гатовая да такога псіхалагічна пакуль. Не ведаю, шчыра кажучы. Вой, вада! Так, нам сюды не трэба. Нам трэба ў іншы бок лезці. Хто яе не піў? Ну, хтосьці не піў, напэўна. Такая ж справа. Я разумею, што гэта такі абсолютно студэнцкі напой. Так, ну тут вода, я, напэўна... Не, я, напэўна, туды не пайду. І забудую, каб потым не заблытацца. Калі буду ісці да хаты. Так, што там па часе? Ці сонца яшчэ высока? Ну, дастаткова. Вой. Так, нам сюды? Мы сюды.
сюди. Тяжко гэта ўсё. Так, где я была? Где меня не было? Вось таму я не хочу майніць. Я просто заблукаю ва ўласных гэтых хадах. Где я майніла, где не майніла? Так, я, напэўна, просто заб'ю. Окей. Зразумела, так. І я замуравала, пэўна, месца, дзе я майніла. Ці я тут майніла? Божухна, божухна. А, вось дзе я была, напэўна. Я захожу у потаемный пруд. Я набираю у долони глей. Солнце высоко. Ай, вой, я ўжо не разумею, куды мне ісці. Неяк мне не падабаецца майніць. Сумна неяк, не цікава, нічога не адбываецца, просто стаю і націскаю левую кнопку мышы, спадзяючыся, што нешта адбудзецца і нічога не адбываецца. Хаця б дэкор, напэўна, зраблю для печкі. Што тут можна рабіць? Так, прыступкі з дыярыту. Окей. Можна сапраўды зрабіць несвіжскі замак. Печка. Сцяна з буту. Во, мішень. Ну, добра, редстоновага пылу у мяне няма. Што? Чаму мне ўвогуле паказваецца редстоунаўскія прадметы? У меня іх... Конская броня! Вось! Зразумела. Вось што нам трэба. Каб катацца на коніку. Я народился тут, в Украине, под серым небом. Я трошки стамілася просто майніць. Гэта даволі нецікавы нейкі занятак для мяне. Давайте я пакуль што зраблю перапыначак і хутка вярнуся. Не губляйте. Так. Всё. Я народился тут, в Украине прописки из скрученных кранов. Я народился тут, в Украине сотня порушенных. Танцы будуць свядома. Я не сыходжу назаўсёды. Не перажывайце. Родильня, дитячий садок, школа и институт. Я народился тут, Бо-бо-бо-бо. И я буду жить тут. Я буду жить тут. Я буду жить тут. Я народился тут, где билет в один бок. Это шанец для тех, кто не згодный. Я народился тут, я тут живу и мне тут, я ще не все ровно. Я народился тут, там у гэта моя країна. Я народился тут, на 5 стагоддзяў пасля Францішка Скарыны. Родильня, дитячий садок, школа да інститут. Я народился тут, Во-бо-бо-бо-бо. И я буду жить тут.
Я буду жить тут. Я буду жить тут. Я буду жить тут. Я буду жить тут. Все, я вернулася. Бачите, хутенько трималася. Так. Так, уже напевно ножка у гульні. Ні, ще не ножка, ну добре. Ось кшталту ще треба поманіць, бо я хочу железо капець, але я вже так стамілася ад гэтага рэпетатыўнага геймплею. Невядома, куды ён далей завядзе. Прачнуся заўтра, дзе быць бядзе, альбо я на мяне мяне буду я пець. Скаціне апошні за грошы, альбо плюваць ёй на Уф, вуліцы, гледзячы ну ў пойдзем вочы. І далей тыя, хто уніз. са мною крочыць, не скажуць досыць. Не. Што мозгу он для А не, ўжо амаль захад. можаш паліць шмаль, біць Я перадумала. гарэлку. Ніхто і не казаў, што тут будзе ўсё чыста. Даць маё імя, палі, знішчай кружэлкі. Я быў ёсць і застануся дваравым артыстам. Ты можаш паліць шмаль, біць шкло, піць гарэлку. Ніхто і не казаў, што тут будзе ўсё чыста. Даць маё імя, палі, знішчай кружэлкі. Я быў ёсць і застануся дваравым артыстам. Що я бачу зорочки. Мяне зацягне, дык я б застаўся ў багне, але дух свабоды прагне. А быць сапраўдным гэта ніякая не праца. Падумай сам, куды ты можаш ад сябе схавацца. Так. Хай я не розум нацыі, але ты маеш рацыю. Вось, да рэчы, Говориш, што шутоў і каралі баяцца. Мне дадзена смяяцца ў твар сур'ёзных рэчаў. І гэты талент я не набываў, бо ён ва мне адвечна. А я жаўнер зямлі знявешана. І хоць без меша я абараняю Ой. свет, які ўзняў. Так, ясна. Бо я яму ўзяў, мяне вучыў Дасягненняў зера. трэба ведаць самому. То бок гэта тое, чым займаюцца людзі на самом пачатку гульні, я так разумею. Хоць не стану першым, без слоў не мае Слухай, ну я нібыта хачу зрабіць усё ж такі... Паспрабую яшчэ здабыць жалеза. Няхай будзе ўжо. Кшталту, я вось бачу, што гэта тое, чым людзі займаюцца на пачатку гульні. Просто я зразумела, не умею нормально гуляць у Майнкрафт. Я хочу гуляць у больш бяспечную ягоную версію, дзе са мной нічога дрэннага не станецца. Што гэта? Гэта зямля? А, гэта жалеза? Гэта ўжо жалезаспадарства? Я дажыла? Што гэта? Граніт. Ну, то бок мы пабудуем метро. Ага. Ясно. Я просто неправильно гуляю в Майнкрафт. Неяк мяне дзірка не захапляе ў зямлі. Так, ну гэта зноў вугаль, але окей. Ёсць бясплатная браузерная версія, дзе няма зусім нічога, акрамя будаўніцтва літаральна. То есть ёсць Майнкрафт у браузеры. І халера сабе, я нават не ведаў. Ці гэта
Копатель онлайн. Ну капец, то бок тут тупо гэты граніт і нічога болей. Симулятор метробуда, ну. Афіцыйны Майнкрафт на афіцыйным сайце. Не халера сабе. Я нават не ведала пра такое. То бок я магла гуляць у бясплатную версію, а так развяла людзей на бабос і на ліцэнзійны Майнкрафт. Ну, пойду граніт хаця б пакладу сабе недзе. Окей. Магчыма, ён і не варты, сапраўды. Так, ну, што можна зрабіць з граніту? Пліта, прыступкі. Ну, то бок нічога такога. Тупа па прыгажосці нешта. Окі. Зразумела. Так. Я хацела дошкі зрабіць з акацыі. Ага, у мяне няма дрэва. Бервяно. Всё? Не, ёй яшчэ. Файна. Дошачкі. Дошкі гэта файна. Дошкі нам трэба. Цяперака нам трэба яшчэ... Окі. Помнік Ленін. Вось, дарэчы, вы ведалі, што Мсціслаў, напэўна, адзіны райцэнтр у Беларусі, дзе няма помніка Леніну у цэнтры горада на галоўнай плошчы. Ну вось я ж раблю даўгія калідоры. Я ведаю, што гэта небяспечна, таму я і нервуюся. Во, нормально флекс пайшоў. Ой, абажаю этна просто усім сваім сэрцайкам. Што за гісторыя пра Мсціслаўшчыну і Зенона? Окей. Дарэчы, не ведаю гэтую песню, але цяпер яна у мяне у улюбёных. Ой. Гучыць цудоўна. Ой, па такое б на фэсце сярэднявечным, на нейкім на Грунвальдзе. Ой, вой. Прыемна.
Гэта музыка. Гэта топ. Вадзічка і расцяжачка, я зразумела. Страшна у гэтым, калі я майню, адцягвацца на нешта іншае. Лёгкі трошкі расцягнуся. Бо такую музыку і можна, канешне. Обожаю такое. Все, трошки потягнулася, можна ісці. Распавядаў, як у савецкія часы ў Мсціслаўшчыну беглі, смаленскі беглі ў калгасы, бо там было невыносна, а прасіліся з аргументам, мы ж такія самыя беларусы, як вы. Ну слухай, я магу паверыць, таму што вялікая колькасць людзей з Мсціслава, мне здаецца, яны лічаць сябе больш расейцамі, чым беларусамі. Не ўсе, але у мяне падалося вось такое, у мяне было такое адчуванне, такое ўражанне, калі я там жыла, што я не магу сказаць, што яны вось на тым узроўні свядомасці, хаця я думаю, што людзі, якія там вучаць тагачасную гісторыю, увогуле гісторыю Мсціслава, у іх такой думкі не павінна з'яўляцца, але карацей, мне здаецца, што яны больш такія сапраўды ёсць, нават жыхары Мсціслаўшчыны. Мабыць, зараз нешта дурное сказала, і калі ёсць людзі ў чаце з Мсціслава, і зараз мяне паб'юць і скажуць, што не маю я рацыю. Я ні ў кога не пыталася мэтанакіравана, вось, але ў мяне такое ўражанне склалася. У Мсціслаўі на плошчы стаіць Мсціслаў. Не, дарэчы, у Мсціслаўі на плошчы стаіць Пётр Мсціславец, ці карацей першадрукар стаіць там на плошчы. Там нічога рыцарскага няма, там ёсць вось першадрукара. Выява. У мяне на сцяне каляровае нешта. Дзе? Маёй рэальнай сцяне? Нічога. Яна проста зялёная, моя сцяна. Ці гэта... Боже, гэта, напэўна, вы наконт гулі запытваліся. Гэта медзь, яна нам не трэба. Всё, я зламалася. Карацей, лічу ўвогуле, што гэта ачмураны флекс Мсціслава, што ў іх не Ленін стаіць на галоўнай плошчы, таму што гэта павінна яшчэ пашанцаваць гораду, каб у яго не было гэтай брэдоты на плошчы. Але плошча, здаецца, ўсё адно у гонар Леніна клічацца, таму... Хаця не. Хлушу. Яна таксама называецца плошча Петра Мсціслаўца, таму норм. Не плошча Леніна. Не бывае. І ў Заслаўі таксама. Ой, файна. Так. Ситуация пахнет струками.
небяспечна. Однозначно небяспечна. Бля, я не вернуся до хаты. Чи за ўсё адсюль ужо. Трэба неяк сабе шлях гэты пакінуць толькі адзін. То бок у Заслаўі там па-іншаму неяк плошча завецца, не Леніна галоўная. А вой. Я чула зомби. Блять. Я пайшла. Я чула нешта тое, што я не хачу чуць. Магчыма, ужо нават ночка, а я тут сяджу, майню. Хачу до хаты хачу. Сапраўды, напэўна, ноч. Вось чаму зомбі. Я до хаты. Ну, я зразумела, што я знайшла пячору. То бок у пячоры заўсёды будуць зомбакі. Вой. Ці... Добра. Ды... Вы ўвогуле бачылі, як я білася са шкілетам аднім недабітым, няшчасным? Ён мяне ледзь не забіў. Я неяк не хачу фідануць, хаця я разумею, што тут у мяне мой рэспаун блізка, і нібыта няма чаго баяцца, але я баюся. Страшна флібэк жыць. Страшно. Кожному з нас хоча б на мгновення мне так необходны дотик живого тепла. Я отчуваю твой бодр, нам заминає гонор. Як я глядзела Рэзідэнт, баялася і глядзела. Ну, разумееш, адна справа глядзець. Кажан. Кажан. Страшно. Одна справа глядзець, карацей, а другая справа гуляцца самой. Самой гуляцца больш страшна, вядома. Таму што глядзець можна там адцягваць увагу на нешта іншае падчас таго, як глядзіш.
А покуль ти гуляєш, ти повинен... Ці вернуся я? Напевно, я вернуся. Вой. Вітанки, Джек Блэк. Что, знік... Стрім заваліўся, я зразумела. Нормально, я нікуды не знікала. Гэта ўсё інтэрнэты. Не супрацоўнічаюць. Так. Што гэта? Матушка боска. Страшна як. Так, гэта граніт. Ён нам не трэба. Абы тут не было усякіх жахаў. Я не гатовая псіхалагічна пакуль што. Я пакуль што, калі я апошні раз правярала, я яшчэ была з цыклом. Так. А дзе жалеза, халера яго дзяры? Чырвоненькая гэта граніт, гэта не тое, што нам трэ. Ну вось у мяне факелы скончыліся, а жалезам і не пахне. Разумееце? Ёсць золата, але, напэўна, я яго не здабуду. Слухайце, я пайду зноў факелаў новых сабе набіраць. А вось, што ты такое? А вой. А что ты такое синенькое? Лазурыт. Ядрыць. А нам гэта... Гэта, канешне, цудоўна. А можа, железа дадзіце мне? То гэта граніты, лазурыты. Я чалавек просты, мне жалезка трэ. Каб пастрыгчы авечак, каб зрабіць сабе ружовы ложак. Што за нейкія праблемы з базавымі рэчамі? Элементарнымі. Бляха, а як ісці? Як я сюды трапіла? Божухна. А божухна, як я сюды трапіла? Магічны камень. Ну, гэта цудоўна. А вось, напэўна, куды мне трэба. Так. Трэба ісці далей рабіць факелы новыя і спаць у хаце, таму што я не хачу, каб заспаўніліся ў гэтыя цемры новыя жахі. Мне занадта страшна. Капец, як глыбока. Я стамілася, пакуль падымалася. Ну добра, у мяне да халеры лазурыта. На што ён мне трэ, я не ведаю. Ну, няхай дыярыт тут ляжыць, і жвір таксама. Трэба больш факелаў нарабіць будзе. Ага, ўсё. Палкі скончыліся. Ну, 12, напэўна, мне хопіць. Ой. Ну, ёсць трошкі яшчэ у нас месца. Час у дзень. Вось туды ўжо ісці не хочацца, бо там рэйдары зноў. Што гэта за гукі?
Я его не свіж. Корова. Зноў корова. Ну, гэта вельмі смешна, што мне трапіўся такі элемент так рана ў гульні. Кшталту жалеза вось мне не трапілася, а затое лазурыт, які трэба на зачараванні. Ось ён вядома. Так, ты нават не карова, ты чорная авечка. Конічак. Яшчэ Хто гэта? Конічкі, яны все бліжэй і бліжэй да мяне падыходзяць. Гэта файна. Гэта значыцца, што я не згублю конікаў. Мне будзе конік. Галоўнае яшчэ котачку потым знайсці і ўвогуле можна зажывем. Будзем жыць як у казцы. Таямніцы трымае у сабе кожны. Але ўжо вечар. Мае права Змяркаецца. Таму трэба ісці да хаты. таго, што нельга, У ложачак. межаў няма у сусвета. За 3 дзвярыма. Свету рушае выбар удар. Самы смелы майнкрафцер у гісторыі Майнкрафта. Ці існуе ўсё гэта? Можа, свет чорна-белы, нуар, Спім. экспрэсійныя фарбы. Нормально. Ой. Ну, все, значится, валим. Ага. Ну, у нас яшчэ ёсць чым здабываць. І гэта цудоўна. Як глыбока мы пракапалі. Дзеля таго, каб не знайсці жалеза. Абажаю. Ситуация топ. Так. Что ты такое? Ой. Кажанчик. Кажанчик, ты же не это не покрутишь меня, не? Правда ж, Кажанчик? Ты не крутишь меня, так? Ой, дзякуй Богу, что ты меня не крутишь. Так, тихо, это железо? Бляха, няўжо? Няўжо, дзякуй за водичку, бро. Я что, железо знайшла? Праз 1000 год сырое железо. 2 штуки. Дзякі за водичку. Фуф. Што ўсё і на гэтым жалеза скончылася? Я просто не хочу ісці нікуды далёка за Я бачу тут яшчэ. Hello, hello, hello. Nice. Фух, няўжо.
На самой справе прыемна, што чалавек з журфака робіць беларускамоўны контент, бо я на журфаке ніколі беларускай мовы не чуў. Былі беларускамоўныя выкладчыкі для 20-го. А, вось, добрая гэта заўвага. На журфаку насамрэч я вучылася на самыя беларускамоўныя кафедры з магчымых. Бляха. Я бачу небяспечнасць. Што будзем рабіць, спадарства? Карацей, я вучылася на кафедры стылістыкі і літаратурнага рэдагавання. Ой! Вой! Бля! Чараўніца! Чараўніца! Не-не-не-не-не! Блять, все, спадарства. Я помираю. Я у паніцы, все, я здаюся. Мне занадто страшно. Хы-хы-хы-хы, пошел сраку. Пиздец. Я так не гуляю, мне не подобается. То бок у мяне вось тут цяпер спаун з чарадзейкай, блин. Можна зрабіць, давай я зараз зраблю, я злуюся, мне так непрыемна гуляць, калі мяне б'юць. Я просто зараз пайду, заберу шмоткі, яны задзіспаўняцца зараз. Пайшлі ў сраку, я тут галоўная ў гэтай гульні. Вось заберу шмоткі, а потым там тусуйцеся колькі хочаце. Што вы мне зробіце? Моя гульня. Я зразумела, што ты маеш на ўвазе. Я спадзявалася, што ў мяне атрымаецца збегчы ад іх, але вось, на жаль, у мяне не атрымалася. Бляха, вось дзе я памерла? Недзе вось тут, напэўна. Але я на паніцы пабегла, напэўна, не зразумела куды, невядома. І недзе там ужо. Я не ўключала. Хаця, напэўна, я ўключала. Ну, давайте зноў уключу гэтую песню. Кшталту чаму і да. Гэта песня гэтага стрыма. Так, а як пісаць чатик? Як увайсці ў чатик? Кашанчик, я зразумела. Реально нейкая халера. Ага, все, так. Game-rule. Что? Ну, доктору написала. Keep inventory true. Ну. А, сорки. То бок у мяне все правильно павінна быць. Ай, халера з ім.
Зараз знайду свой труп, напэўна, калі знайду. То бок ён чуйны да рэгістру. Зразумела. Всё, дзякуй. Я так злуюся, што вось у мяне было гэтае жалеза, і цяпер я не магу знайсці нават сваё цела памерлае. Мабыць, тут я недзе фіданула. Не пужай мяне, кажанчык, калі ласка. У мяне ўжо і так emotion і damage. Навошта у такой чыловай гульні такія жудасныя монстры? Нельга так. Мне страшно. Вось сыравіна жалеза. Буду ў цемры, таму што цяпер нічога не заспаўніцца ў цемры, можна чыліць. Галоўнае потым хату знайсці. Сэнсі я вярталася. Сэнсі, калі я бегла ад чараўніцы, я вярталася так, але я недзе заблукала, калі я вярталася. Таму я не магу не знайшла па дарозе, дзе я шукала. Карацей, па дарозе да хаты я сваё цела не знайшла. Редстоун? Але, напэўна, я яго не замайню. Не замайню. Мяне прылады не падыходзяць для такой справы. Ну, я злуюся бясконца, карацей. Я ўжо думала, што вось зараз прынясу сабе жалеза. А гульня не дала. Прыкра. Ой, навошта я гэта зрабіла? Што, няўжо вось паблізу больш нічога і няма? Ніякага жалеза. А вось ты дзе яшчэ? Чому железо повинно бути так далеко? Хоча ну, у житті, напевно, далеко. Карацей, Салігорск мне не падабаецца. Я разумею, што гэта галоўная асноўная механіка Майнкрафту, але мне нешта не падабаецца. Што мяне тут могуць забіць. Нахабна абсалютна каля маёй хаты. Нешта не гуляю, а ўвесь час усяго баюся. А у мяне факелаў няма з сабой. Таму і ў цемры.
Все, я наманила 15, просто абсолютно маленечкая колькасць жалеза, але я задзяўблася ўжо, мне галоўнае... Бляха, так, куды? Мо, тут я і памерла. А як? В сэнсе, мяне няўжо мой шлях да хаты паламаўся? Секундачку. Секундачку. Що адбываецца? Я што, заблукала ў 3 соснах ці што? Help. Ну вось так, але... У мяне сапраўды зламаўся мой шлях да хаты. Мо тут у мяне зламалася ўсё. Мо тут я упала. Але окей. Так, вось куды цяпер? Нібыта ў мяне абвалілася ўсё ці кшталту таго. Я ж спусцілася неяк сюды. Ляха. Що за халера? А дзе хата? Так. Нешта не смешна. Авой. Так. Ой, я фак файны. А ўсё, я знайшла. Вось літаральна сабе рабіла шлях такі, каб не заблукаць, усё адно заблукала. Ніколі не плачуць. Абяцаю. Мяне не... Во, ноч. Ноч прыгожа, дарэчы, але страшна. Вам або бульбу? Мы яшчэ не знайшлі бульбу, каб яе саджаць. Разумееце, у нас ёсць гарбуз толькі. Скончиться ніколи. Ой, нават не хочется перебивать песню. Подобается.
У сэнсе, што далей, пасля таго, як я вучылася на рэдактуры? У сэнсе, што рабіць пасля такой працы? Ну, з гарбузу дранікі не зробіш, але калі захочацца вельмі. Я не была ані на водным канцэрце. Сэд. Вельмі сумна. Хаця мела шанец, пакуль жыла ў Мінску. О, расцяжка. Галоўныя спонсары расцяжачкі Бро і Краш. Я зразумела. Ну і правильно, пакуль у мяне тут пячэцца цэгла, не цэгла, а зліткі, можна і парасцягвацца. Наконт беларускамоўнасці выкладчыкаў. Вось, я вучылася на кафедры, дзе было шмат беларускамоўных выкладчыкаў. Вось, і амаль усе з іх выкладалі на беларускай мове. І ўсе навуковыя працы мы пісалі таксама на беларускай мове. І гэта шмат каму не падабалася. Вось, але з арыгінальнасцю затое ўсё было заўсёды файна у поўным парадзе. Вось. Таму у нас была вельмі беларускамоўная кафедра. Таму я здзіўленая, што з майго факультэта ты не бачу беларускамоўных выкладчыкаў. Няўжо яны ўсё скончыліся? Я ведаю дакладна, што Віктор Іванович Іўченко, ён дагэтуль выкладае на журфаку, ён беларускамоўны. Хаця ён можа перавабуцца. Карацей, ён такі, насамрэч, вельмі склізкі персанаж, што ён і мог узяць і пачаць размаўляць на расейскай, пры тым, што ён быў на чале кафедры, і менавіта па ягонай ініцыятыве у нас усе працы пісаліся на беларускай мове. Вадзічка, дзякуй, Флебэк, за вадзічку. Зараз паглядзім, што нам яшчэ Spotify прынясе. Што, няўжо ўсё? Так. Всё, мы можам рабіць нажнічкі. Не сапраўды музыка скончылася. Пачакайце, пачакайце. Непарадак. О, дзяды зразумеюць. І такая спачатку весела, а потым такая кантэкст. Не весела. Not fun. Не здзіўлюся, калі ў Беларусі хутка беларускую мову пачнуць вывучаць па-руску. Слухай, для мяне ўвогуле той факт, што гісторыю Беларусі зараз вывучаюць на расійскай мове ў вялікай колькасці школ, для мяне гэта ўжо проста разрыў шаблонаў, таму што як гэта ўвогуле магчыма? Я нават вымавіць імя Вітаўта на расійскай мове не магу. Просто у мяне не складаецца так род. Таму я ўжо не здзіўлюся нічому. Жаль. Так, на якія выпрабаванні дзяўчына не пойдзе дзеля ружовую ложку? Прыярытэты, разумееце? Прыярытэты. Студэнтаў не бачу беларускамоўных. Былі на маім курсе, дакладна былі беларускамоўныя студэнты. Таму, магчыма, зараз час такі. Так, што трэба зрабіць? Трэба ўзяць фарбавальнічак, даць яго
А, дарэчы, мы ж можам цяпер мець, напэўна, прывесці сабе да хаты цудоўных авечак і вырошчваць іх, гадаваць, я маю на ўвазе, вырошчваць, гадаваць. Соркі, я нешта задумалася пра жыццё пад гэтую песню. Гэта песня гурту Light Sound. Гэта беларускамоўная версія іхняй песні, з якой яны ездзілі на Еўрабачанне ў сярэдзіне 10-х. І карацей, для тых, хто не ведае, не сочыць за навінамі, усю іхнюю сям'ю затрымалі. Вось, гэта два браты, гэта іхні гурт, і яшчэ іхніх бацькоў затрымалі, таму слухаць цяжкавата, шчыра кажучы, неяк. Жэсць. Яны з мінулага году, калі я не памыляюся, за кратамі. Так. Я выкладаў у школе пасля універу геаграфію па-беларуску, лічу, што недзе ў 2010-м перайшлі на расейскую. Я не вучыла геаграфію на беларускай мове. Ці ты пра гісторыю. Ці я геаграфію ніколі не вучыла на беларускай, заўсёды яна ў мяне была на расейскай, таму што ў мяне была расійскамоўная школа. Вось. Але вось гісторыю, што... Ну, у мяне ўвогуле... Я не магу сказаць, вось Сігізмунд на расійскай мове таксама, ну проста... Не укладваецца ў галаве. Не укладаецца проста, як гэта сказаць, на расійскай. Ну вось, на жаль, табе не пашанцавала з часам, калі трэба было вучыцца на журфаку. Залатыя гады ўжо, пэўна, прайшлі. Ну, залатыя гады, гэта, напэўна, за шмат казаць пра гады, калі я там вучылася, яны былі залатыя, не дамы, што я там вучылася, але атмасфера там была цудоўная на журфаку. Мне вельмі падабалася, нягледзячы на тое, што хібы былі, і шмат у мяне... Карацей, гэта было не ідэальна, і з пункту гледжання акадэмічнага, і з пункту гледжання ідэалагічнага. Вось, але мне збольшага падабалася там вучыцца. Гэта быў цікавы экспірыенс, які збольшага збудаваў мяне як асобу, таму асаблівы час быў. Часта, ну не часта, час ад часу я ностальгірую, таму што вялікую колькасць людзей, якіх я лічу сябрамі ў жыцці, я сустрэла менавіта ў калідорах журфака ці ў журфакаўскім твітары. Вось, карацей, цудоўнае месца было. Дакладна было. Зараз, напэўна... Так, геаграфія Беларусі у меня была на расійскай мове. Я вучыла геаграфію Беларусі, і яна ў мяне як асобны прадмет уже была ў каледжы. Вось, я пасля 9 класа вучылася ў каледжы. Вось, і яна была ў мяне на расійскай мове, калі я не памыляюся. І, здаецца, на расійскай мове. Вось. Я нешта не памятаю, каб яна была на беларускай. Я вучыла геаграфію ў 2011, напэўна, годзе. Вось, таму на расійскай дакладна, напэўна. Вось, геаграфія у мяне была ў 2011 ці ў 2010. Недзе, вось, прыкладна ў гэтыя гады.
Ну вось. Так, што мне трэба зрабіць? Трэба даць пакалераваць авечку і потым пастрыгчы яе, так? Як так 9 клас, таму што я ж пайшла ў каледж пасля 9 класа, а у каледжы праграма працуе, яна зладжаная трошкі па-іншаму, незвычайна. Там некаторыя прадметы, якія... Вой, бляха. Бля! Куды? Пайшоў сраку! Маленькі зомбі! Унясвіж, бляха! Ды як ты пасмеў, нясвіж мой прыйсці? Трэба забудавацца яшчэ мацней. Роу, сапраўды трэба роу. Я ўжо зразумела, нам сапраўды трэба роу. Жарты жартамі, але вось, у маю проста супербяспечную прастору увалілася пачвара. Фух, блін. Ну вось, я вучылася таксама не ў гарадской школе, але ў мяне было навучанне на расійскай мове. Матка боска. Гэта гамон нейкі. Жвір сюди, напевно, не ок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вады у мяне да халеры побач. З вадой траблу не будзе, дакладна. Ой, божухна, божухна. Вось і... Вось ніякага спакою з гэтым... Ой. Як людзі могуць на чыле гуляць у гэтую гульню? Гэта ж немагчыма. Вось у мяне ў 9 класе, я не памятаю, каб у мяне была геаграфія Беларусі. Шчыра, магчыма, яна была, але я не памятаю. Бо гэта было так даўно. І ў 9 класе, вядома, мне было 13-14 і 13, не, 14. Карацей, мяне цікавілі зусім іншыя рэчы і іншыя прыярытэты былі ў жыцці. Я рэальна магу не памятаць. Я памятаю іншыя рэчы пра свой 9 клас. Я упэўненая, што ты не манеш. Я магу памыляцца, таму кажу. Я вельмі дрэнна памятаю геаграфію у 9 класе у школе. Я памятаю, што мне не падабалася настаўніца геаграфіі, таму што яна была завучам.
і яна была дуже шмат ад нас патрабавала. Вось, напрыклад, праз яе я ведаю, што у праліве Ла-Манш ёсць яшчэ праліў Па-де-Кале. Вось на халеры яно мне трэба. Там побач з ім. Навошта мне гэтыя веды трэба? Не ведаю, але ёй гэты праліў Па-де-Кале вось усраўся неверагодна, таму вось і ведаю. Магчыма, нават гэта я ўжо памятаю няправільна. Ага, все зразумела. Вось у якім кантэксце яна пра яго казала. Окей, дзякуй вялікі. Вось, менавіта, магчыма, таму яна нам пра яго распавядала. Вось пра тунэль я не памятаю, але вось пра тое, што ёсць Па-де-Кале, гэты праліў, вось халера запомніла. Пры тым, што мне гэта вось як з веданнем таго, як знаходзіць карані прыведзеных квадратных, карацей, я не ведаю, як гэта на беларускай мове, мне была матэматыка на расейскай, карацей, прыведзённых квадратных раўней. Як знаходзіць карані і дыскрымінант, мне ў жыцці не спатрэбілася асабліва, але вось гэта я памятаю капец. Ага. Так. Ну, напэўна, я збудавалася зараз яшчэ больш аснавальна, чым раней. Глядзіце, як палац. Хачу яшчэ, каб прыгожа было. Матэматыку зусім не памятаю, хоць і медаль быў залаты. Ну, слухай, вось рэальна, калі гэтыя веды не запатрабаваны, то мозг ад іх пазбаўляецца. Ну, іх пазбаўляецца, карацей. Відавочна, табе яно і не дужа трэба было. Мне вось мае веды пра тое, як знаходзіць гэтыя карані, пра якія я ўжо казала, проста не хочацца паўтараць на расейскай, таму што я ўсё адно тут кажу на беларускай. Вось. Мне гэта спатрэбілася апошні раз, калі мне трэба было пафлексіць перад настаўнікам матэматыкі ў Мсціславе, калі я бухала з маладымі настаўнікамі. Вось ён рэспектнуў. Всё. Вось дзеля чаго мне гэта спатрэбілася. Так, мужчынскага роду медаль. Так. Ці зойдуць сюды авечкі, калі я захачу іх сюды завесці? Не дужа файнае месца, напэўна, для авечак, але я не хачу іх на вуліцы пакідаць, калі там так небяспечна. Таму няхай будуць тут. Хаця б адна авечка проста у мяне тут тусуецца. Мову нямецкую вучыў. Цікава. І вось, дарэчы,
даволі дзіўна, што нягледзячы на тое, што нібыта англійская мова гэта мова міжнародных стасункаў і зносін, ўсё адно чамусьці ў школах могуць вучыць французскай ці нямецкай. Дзіўна. Гэта ж, напэўна, ачмурэць як незручна потым у жыцці. Таму што у мяне была аднагрупніца, вось, напрыклад, ва ўніверсітэце яна вучыла ў школе французскую, а ва ўніверсітэце ёй ўсё адно прыйшлося вучыць англійскую, нягледзячы на тое, што у яе была мажлівасць працягваць адукацыю на французскай, ёй гэта не хацелася, таму што яна вырашыла, што ёй будзе больш зручна па жыцці ведаць яшчэ і англійскую. А, зразумела. Так, нямецкая на працы крыху спатрэбілася, бо з немцамі пару год працаваў з імпартам з Германіі, там былі расійскамоўны, тому просто паслухоўваў. Ну гэта зручна. Гэта даволі зручненька мець магчымасць падслухоўваць. А божухна. Брамка. Все. Цяперака. Так, няма ані рэйдераў. Ага, шкілет. Бляха, чаму? Што ты тут робіш? Ужо раніца. Што ты робіш каля маёй хаты ўранку? Шо, сонца не баіся ці што? Халера. Шо, і жвіру няма. А, меч. Файна. Дзякуй Богу. Ці мне, якая пакінула гэты меч. Для коня. Так. Что ты там? Курва, жиешь? Не, нормально, нормально. Шукаем овечек. Овечки мои, овечки. Где же вы такие, соненькие? Сховались пасля ночки. Я ж ведаю, вы дзесьці тут павінна быць. Вы ж заўсёды ля маёй хаты бегалі. Дзе ж вы падзеліся ўсе? Адзенне для коня мы... Вітанкі, сонечка, вітанкі. Глядзі, што ў мяне ёсць. Глядзі, глядзі, я ведаю, што табе падабаецца. Хадзем, так, хадзем. Будзеш жыць у мяне, у спакою, бяспецы. Ага. Идем. Ніхто цябе не пакрыўдзіць. Идем, сонечка. Хадзем. Хадзем, сонейка. Хадзем. Глядзі. Я табе крыўды не зраблю. Калі толькі не заб'ю гэта. Але я гэта зраблю ненаўмысна. Могу ненаўмысна забіць, але такога жадання мне няма. Хадзі. Ну хадзі да мяне. Ну хадзі сюды. Ходь сюды. Ты не можаш прайсці?
Халера. Ну, глядзі. Цяпер можаш, напэўна. Хадзі, хадзі, хадзі. Хадзі сюды, хадзі, хадзі, хадзі. Хадзі сюды. Ай, малачынка. Глядзі. Месца для цябе. Угу. Так, цяперака, галоўнае. Все, ты не выйдешь. Я не выйду. Ай, божухна, божухна. Як сюди прийти? Отдала, не турбуйтеся. Что, я не человек, ці что? Все, живёленька, будешь жить добренько. Не турбуйся. Все цудовно. Так. Шанічка. Шанічка. Галоўнае, божухна, не. Галоўнае, каб мне потым адсюль не лезла нічога. Бачыце, ўсё скончылася цудоўна. Мы зараз зробім ложачак, не ружовенькі. Можна сказаць, што галоўная мэта гэтага стрыма, яна выкананая. Яшчэ б котачку, але гэта не істотна. Котачкай мы можам заняцца і на наступным стрыме. Бо гэта 100% не апошні мой стрым па Майнкрафце. Вось. Я не ведаю, што рабіць у такім выпадку. Сама б хацела ведаць. Мне не стае дакладна гадзін. Жаль. Хацелася б паболей трошкі. Часам. Так. Ложачак. Нам трэба 3 воўны. Ну, то бок, добра, у нас ёсць зараз пшанічка, у нас ёсць нажнічкі. Нам няма куды спяшацца. О! Дзе? Вось ты дзе, добра. Я ўжо спужалася трошкі. Нішто я на год сидзела. Працей, было б файна, калі б мне таксама ставала гадзін у сотнях. Але, на жаль, не заўсёды стае. Вось у мяне ўжо запытваўся спадар Хэтхампер, калі я не памыляюся, што гэта ты запытваўся. І фарбы не стае. Халера, нам яшчэ трэба белыя кветкі шукаць. Ну, там небяспечна. Але окей. Што не зробіш дзеля ложачку? Прыярытэты. Так, не, касцяной мукі у нас хапае. Так, фарбавальнікі у нас ёсць яшчэ. Так. Не, мне здаецца, у нас нармальна ўсё. Белы фарбавальнік. Ага. І чырвоная кветачка у нас таксама ё. Дзесьці ё. Ё, кветачка. Карацей, з фарбавальнікам у нас все цудоўна. Ужо. Все на месцы. Будем жить.
А, ружовий фарбувальник. Ружовий фарбувальник. А. Упс. Ой, ну и цуд. Копить. Да, божух на жалею, задасти ружовых овечек. Ну, я згодна, што часам хацелася б не спаць ноччу, але лепш такую памылку не рабіць. Выбачаюсь за ультрагуб. Кэтбой. Разбитое сердце пацана, я, ведаю. Потребное слово в этом житті. Ну. Не-не-не, не суходь. Куди? Ходь сюди. Гі? Бачиш, у мене є чого тобі треба. Гі? Так, яна заўсёды будзе ружовенька. А не, ужо беленькая? Што? Карацей, я не ведаю, як гэта працуе, шчыра кажучы. Сэрцыкі. Так. Карацей, у мяне быў перыяд у жыцці, якраз в універсітэце на 4-м курсе, калі... Так, яна сапраўды ружовенькая. Мне падабаецца. Калі я забіла і я не спала ноччу, мне не спадабалася. Я тады выгарала канкрэтна, і я думала, што я ніколі не змогу працаваць па спецыяльнасці, таму што ў мяне прафесійная дзейнасць асацыявалася з выгараннем абсалютным. Не, ружовы хачу. Так, дубовыя, яловыя хачу. То бок, альбо дубовы, альбо яловы, я не магу з іншых матэрыялаў зрабіць ложак. Не, ну гэта гамон. Мне што, цяпер дрэвы шукаць іншыя? Халера, ну так нельга. Я ўжо думала, ўсё, можна скончыць стрым. Я зразумела. Ой! Не, гэта была памылка. Нічога прыдумаецца. Лапкі ўвогуле я не планавала іх так называць, гэта выпадкова. Проста слово прыйшло да галавы і ўсё. Разбирай ложек. Ну, пакуль што... А, яго можна разабраць? Слухай, ну... У мяне нават гэта не праз дыплом было. З дыпломам зразумела, там можна не спаць. Гэта было працягла, карацей, на працягу, напэўна, месяцаў 3-4 я не спала. У мяне быў вельмі такі плённы творчы перыяд, калі я з сяброўкай разам пісала фанфік па Dragon Age Inquisition. Вось. Я не звяртала амаль ні на што ўвагу. Вучоба ў мяне таксама тады трошкі пайшла да ліха. Вось, усё, што я рабіла, гэта я хадзіла да працы, потым трошкі ва ўніверы сидзела, а ўсю ноч мы пісалі фанфік, потым я яго рэдагавала, потым я яшчэ пісала ілюстрацыі і посціла гэта. І мы амаль там праз 3 дня мы новую главу публікавалі. Карацей, гэта было абсалютнае вар'яцтва. Вось, мне вельмі падабалася, таму што гэта была абсалютная хаатычная творчасць, але я выгарала праз вось некалькі месяцаў такога жыцця. Я увогуле здзіўленая, што мяне так нашмат хапіла, але вось... Было файна, але не раю. Ніколі такое з сабой рабіць і забіваць на сон, таму што я спала ва ўніверсітэце, я спала на працы, дзе атрымалася, там і спала. Ці не спала. Карацей, жудасна было. Любое дрэва
Ну вось у мяне ёсць што тут у мяне ёсць. Мабыць, у мяне не хапае дошак з акацыі, дарэчы. Моя... у мяне дуб, дарэчы, ё. Так, адмена панікі. Дубовыя хачу. Вось, дакладна, дубовыя спрацуюць. Палкі, ё. Так, ложачак, дайце мне мой ложачак ужо нарэшце. Так. Дубовыя дошкі. У мяне ёсць дубовыя дошкі. Ты хлусіш мне. Ружовай воўны у мяне няма. Ложак, дайце ложак нарэшце. Нарэшце. Ой, дзякуй за вадзічку. Дзякі. Ну, дык пачакай наступнага дня. Гэта ж не гарыць. Я вось пра лапкі як прыдумала. У меня не было аніякага слова, аніякая аформленая ідэя, я просто паглядзела на аздобу свайго каналу і ўбачыла, што ў мяне вось ёсць, калі прыглядзецца, на белым фоне ёсць маленечкія усялякія коцікі і датычныя да коцікаў усялякія выявы, і там былі лапачкі. Я падумала, вось, гэтыя лапкі будуць цудоўна глядзецца як лога гэтых токенаў. І ўсё, і так лапкі атрымаліся. Прычым выглядае так, нібыта я рэальна думала. Не, вось так атрымалася. Вельмі хораша, мне здаецца. Крышкі нюка-колы. Каб гандляваць. Так. Ну ўсё, я лічу, што галоўнае на сёння мы зрабілі. Можна яшчэ дыванік зрабіць. Так, гаспадарства, дыванік гэта таксама нам трэба. Трэба рабіць гэтае месца хатай. Вядома, ложачак я пакіну. Мабыць, хтосьці захоча са мной пастрыміць яшчэ, далучыцца да мяне у гэтае цудоўнае прыгодзе. Так, хоць сюды. Ага. Ты ж моя сонейка. Так, можна спаць. Вось дыванок таксама хачу. Вось разумееце, і тады ўжо можна танцулькаць і спунькаць. Ужо 3 гадзіны стрымлю, нават болей. Амаль 4. Табе, напэўна, не гэта, не вельмі утульна тут, так? Але... Дзве! Дзякі вялікія. Дзякуй, вялікі сонечка. Ходь сюды. Ой, не любіш. Не пушчу, соркі. Всё, дыванік. Калі ўжо з гомзікам стрым зладзіць. Ну гэта ад яго залежыць, ён сабе не набыў Майнкрафт. Таму... Набудзе ён, будзем гуляцца. Дыванік. Так, што з дыванікам? Як атрымаць дыванік? Ага. Не, я магу вось так зрабіць. Цудоўна. Вось гэта жыццё, гаспадарства, гэта жыццё. У мяне нават у пакоі маім няма ружовага дываніку, а тут ё. У жыцці няма, а тут ёсць. А мы не можам пад ложачак? То бок, я не магу паставіць ложак? Ці магу?
Не магу. Я зразумела. Дзіва. Окей. Вось як яно працуе. Окей, окей. Але ок. Няхай так будзе. Ну, нібыта так. Ну, не хочу спаць у паветры, неўтульна. Чаго вы гэта? Вось яшчэ потым павесіць карціна. Дарэчы, так, пачакайце. Вось яшчэ карціну зраблю. Гэй. Дзякі, дзякі, сонечка, на. Прымай. Хочацца, каб было утульненька, разумееце? Авой. Не падабаецца. Давайте яшчэ паспрабуем. Найс. Мне падабаецца. Вельмі утульненька атрымалася, я лічу. Трохі зараз свой ліхтарык у выглядзе факелу сюды павешу. Глядзіце, як у нас цудоўна атрымалася. Ну, літаральна пакойчык. Мне вельмі падабаецца. Ну вось на гэтым можна і скончыць сённяшнія прыгоды ў Майнкрафце, я лічу. У нас цяперка вельмі утульна, вельмі цудоўна, можна запрашаць каго-небудзь у свой цудоўны свет Майнкрафта. Разам прыбіраць, сабе знаходзіць котачак. Вось, магчыма, гэта будзе Гомзік, калі ён сабе набудзе Майнкрафта, не толькі мне заданаціць на яго. Гомзік не тут, але калі ты чуеш мяне, Гомзік, give us sign, і набудь сабе Майнкрафт, пагуляем. Заўтра Майнкрафту не будзе, заўтра будзе гульня, за якую нагаласуе Твіттер. Я галасавалку сёння павінна была зрабіць, але я забылася пра гэта, таму я зраблю ўжо заўтра зранку. Вось, будзем гуляць у нешта, што вы абярэце за мяне. Машыма, гэта будзе зноўку Disney Dreamlight Valley, якую я засрала тыдзень таму, і пасля гэтага нагуляла амаль 30 гадзін у Steam на выходных. Паглядзім. Вось, а цяпер будзе невялічкі перапыначак, пасля якога я вярнуся і станцую для вас песню Just Dance. Вы пакуль што можаце кідаць рэквесты, калі хто знаёмы ўвогуле з асартыментам Just Dance, ці хто нешта хоча, і мы разбяраемся, што я патанцую. Таму пачакайце, і я хутка вярнуся. Ага, не тая сцэна, соркі. Вы нічога не бачылі? Так, дзе яна? Вось яна. Чаму яна плакала?
Так, вітаю вас знову. Сподіваюся, мені чутно. Я зараз не можу це перевірити, на жаль, тому що у мене зараз інші навушники, в яких я себе не чую додатковим. Чудовно. Ось, я хотіла підключити інший мікрофон, каб мене було чутно у процесі, але вам прийдеться слухати мене з мікрофона у наушниках, я буду далеко від його, тому ви не будете чути мої уздихи томні. Ось, ці придумали ви яку пісню, ті будемо зараз вирішати. Так, я поки що прикладання аплікацію програму включу. Пожухно. Так. Так, я зараз перевірю, чи ви мене бачите. Порядку буду 10. Напевно, вам бачите мене. Чудовно. Так. Які у нас опції? Зараз я вам все покажу. Ось такі у нас чудовні опції. Зараз я зайду у покойчик. Перший раз назираєш. Конечно. Так. Давай, Хедхампер, ти вже бачу, як я танцюю, мені здається. Напевно, мене чутно, я сподіваюся. Пусти. У мене наладжений мікрофон так, щоб я розмовляла близько до його, і ви мене, напевно, зараз недобре чуєте. Ось. Що хоче Хедхампер? Ти обираєш Распутіна танцюємо, чи що? Ці хто гэта минулый раз замовляв? Великдень? Что тут есть до Великдня? Гэта, напэўна, нейкія дзіцячыя песні будуць. А тут ёсць з Рэйманам. Бачыш? Нешта. Я магу сама абраць, але гэта будзе трошечкі трусікі. То бок вось гэта. Норм? Я не ведаю гэту песню, таму хутчэй за ўсё гэта будзе супер-мега крынж. А што дзе? Вось гэта маеш? Так, пачакай. Божахна. Всё страціла. Ты маеш гэта на увазе? А, божачкі. Хочаш гэта са мной зрабіць? Don't you be a meanie, thought you wanted me to go. Why you tryna keep me teeny now? Now they need me, number one, no screaming, no. Не могу, конечно. Love me, so what happened, what's the meaning? I thought you want this for my life. Што, танчым вось гэтае вось? Ці трусікаў? Чацік, вырашай. А то я буду танчыць Хацуне Міку. Ці танец коткі. Ёсць вельмі файны.
вырашай. Я даю тебе хвилину. Выказывайте свои пожелания. Котки? Котки? Глядите. Обожухна. Вось глядите, что есть с котками. Это разъеб. Короче, давайте коток. Все. Я вспомнила про коток, і мені занадто подобається гэта ідэя. І я нават гэта трошки пофікшу зараз свой лук. Все, бачите? Так, вот эта камера, бачите? У меня есть ушки теперь. Теперь я могу. Чему так лагає? Что за холера? Мне нібито интернету не хапае, хотя повинна хапать. Это... Что такое? О, боже. Чекайте, я обновлю сторонку. Это нейкий капец. Что за проблемы с котками? Machucalo, machucalo, machucalo. Machucalo, machucalo, machucalo. Oye, oye, oye. Machucalo, machucalo, machucalo. Tá cruzado, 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 tá cruzado. Machucalo. Culiquitacatí, culiquitacatá, culiquitacatí, culiquitacatá. Sabalacatiquitacatiqui, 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 sabalacatiquitaca. Culiquitaca, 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 culiquitaca. Sabalacatiquitacatiqui, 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 sabalacatiquitacatiqui. Para, tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado, tá cruzado. No hiciste nada, no hiciste nada, no hiciste nada. Otro poquito más, otro poquito más, otro poquito más, otro poquito ahí. Culiquitacatí, culiquitacatá, culiquitacatí, culiquitacatí. Sabalacatiquitacatiqui, sabalacatiquitacatí, sabalacatiquitacatiqui, sabalacatiquitaca. Culiquitaca, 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 culiquitaca. Sabalacatiquitacatiqui, sabalacatiquitaca, sabalacatiquitacatiqui, sabalacatiquitaca. Santiago, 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 Santiago. Eso. Culiquitacatí, culiquitaca, culiquitacatí, culiquitaca. Sabalacatiquitacatiqui, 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 sabalacatiquitaca. Culiquitaca, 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 culiquitaca. Sabalacatiquitacatiqui, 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 sabalacatiquitaca.
Vamos a tomar un descanso y volvemos en breve. Here comes the hot stepper, word em up. I'm the lyrical gangster, word em up. Pick up the crew in the area, word em up. Still love you like that, word em up. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone test will hear the fat lady sing. Act like you know Rico. I know what Bo. Oh no, touch them up and go. Chitty chang chang, here comes the hot stepper. Word em up, I'm the lyrical gangster. Word em up, excuse me, Mr. Officer. Word em up, still love you like that. Word em up, extraordinary, juice like a strawberry. Money to burn, baby, all of the time. Cut to fade is me, fade to cut is she. Come juggle with me, say every time. Here comes the hot stepper. Word em up, I'm the lyrical gangster. Word em up, dial emergency number. Word em up, still love you like that. Word em up, na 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 na. It's how we do it, man. Na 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 na. Start like a jackrabbit, finish in front of it. All the night is Jack, that's it, understand. I'm the daddy of the Mac, daddy. He's all letting go, maybe. Ain't a homie gonna play me, top celebrity man. Word em up, I'm the lyrical gangster. Word em up, excuse me, Mr. Officer. Word em up, still love you like that. Word em up. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone test will hear the fat lady sing. Act like you know she go. I know what Bo don't know. Touch them up and go. Uh-oh, ching ching ching. Na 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 na. Yeah. Na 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 na. I'm the lyrical gangster. Word em up, pick up the crew in the area. Word em up, still love you like that. Word em up, here comes the hot stepper. Word em up, I'm the lyrical danger. Word em up, pick up the crew in the area. Word em up, still love you like that. Word em up, hey. Чисто набухаться и танчить. Маль суперстар просто. Все, теперь я офіційно потная, мокрая. І на гэта можна, напэўна, спыніцца. Але гэта гэтым разам. Так сказаць, супер расцяжушка яшчэ вернецца да вас. І вы зможаце яшчэ заданаціць лапкі. Божахну. Спадзяюся, гэта было не вельмі громка. Можна не трэба. Дзверы. Карацей. О! В шафе краш. Так. Краш, выходзь. Хаця не, яшчэ не месяц гонару, таму з шафы яму можна не выходзіць. Ой. Жах насамрэч.
Вось, але я задаволеная, што мы гэта правярнулі. Мне было вельмі весела. Спадзяюся, што вам было хаця б трошкі так весела, як было мне. Вось, наступным разам, калі што, вы можете далучацца да мяне ў гэтым танцавальным пакоі і спрабаваць са мной танчыць, калі вам гэта цікава. Вось. Я думаю, што на гэтай ноце можна скончыць стрым на сёння, але заўтра я вярнуся з новым стрымом. Магчыма, на якім таксама будуць гэтыя танцы. Паглядзім. Вось. А цяпер спацькі. Калі ласка, і мне спацькі, і вам спацькі. Я жадаю вам цудоўных сноў, цудоўнага заўтра працоўнага дня. Не забудзьцеся зайсці ў мой твітер і прагаласаваць за новую гульню, якая будзе заўтра ўжо на стрыме. Дабранач вам, салодкіх сноў, і сустрэнемся ўжо заўтра на такім жа абсалютна ачмурэнным і наркаманскім стрыме, як і сённяшні. А цяпер салодкіх вам сноў, мае даражэнькія. Пака. Пакуль.